Ёсць яшчэ некалькі вольных месцаў за сталом. Я думаю, што калі каму зручна, можаце далучыцца бліжэй да вот гэтага формату круглага стола. Мы калі яго запоўнім, фактычна і так у нас утульная атмасфера, і я спадзяюся, такая будзе надалей, то у нас атрымаецца і канструктыўна зладзіць размову і сказаць важныя словы, которые в нейкім сэнсе могуць дапамагчы вызначыць некаторыя перспектывы, у тым ліку даследчыцкай і культурнай працы з святым пісаннем у дадзеным выпадку, з тэкстамі рукапіснымі і друкаванымі, якія захоўваюцца ў бібліятэках, музеях, таму для нас эта тэма вельмі блізкая. Дазвольце прывітаць вас на пасяджэнні, планавым пасяджэнні міжнароднага паводле свайго характару круглага стола пад назваю «Беларусь Біблія». Фактычна назва круглага стола вельмі блізкая да назвы выставачнага праекта, які ідзе ў суседняй аўдыторыі. Я ведаю, што большасць з вас уже мелі магчымасць пазнаёміцца з выставаю. Выставаю зладжанай супольна групай даследавання рукапісаў і Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі, выставай неординарной для нас, выставой складанной, которая, тем не менш, стала таксама і падставай для грамадскай дыскусіі. Выставачны праект не абмежаваўся выключна прывозам каштоўных экспанатаў і іх экспанаваннем ці прадстаўленнем шырокай аўдыторыі, але, як бачыце, праграма была дапоўненая шматлікімі іншымі імпрэзамі навучальнага і навуковага характару, культурнымі некаторымі акцыямі, і я ўпэўнены, што гэта будзе сапраўдная такая комплексная культурная вялікая падзея. Падчас гэтага круглага стола хацелася б, каб мы маглі абмеркаваць пытанні і гістарычнага мінулага беларускай зямлі, беларускай культуры, пытанні ролі Бібліі ў жыцці нашых продкаў, пытанні ролі святого пісання ў фарміраванні беларускай культуры, кніжнай культуры найперш, як для бібліятэкі, гэта вельмі важна, але ў шырокім сэнсе культуры. І ў той жа час хацелася б, каб мы таксама прыйшлі да нашага часу, а магчыма і да некаторай будучыні, з тым, каб прадугледзець магчымыя кірункі для далейшай працы і навукоўцаў, якіх мы тут сёння бачым, і для далейшай працы нашых калег-партнёраў з устаноў культуры, музеяў, бібліятэк, устаноў адукацыі. Тут прыемна бачыць прадстаўнікоў Беларускага дзяржаўнага універсітэта, іншых арганізацый, прадстаўнікоў устаноў навукі і зноў жа нашы калегі з Нацыянальнай акадэміі навук, асабліва тут вельмі прыемна вас бачыць, і таксама прадстаўнікоў грамадскіх арганізацый, арганізацый рэлігійных, арганізацый і суполак, самых розных, которые так ці іначай сёння кантактуюць і працуюць на агульную мэту. Усе мы так ці іначай звяртаемся да Бібліі ў межах гэтага месяцу працы, і ўсе мы разам знаходзім агульную глебу для супрацы. Мне б хацелася перадаць слова суарганізатару выставачнага праекта і актыўнаму сябру нашай бібліятэкі ўжо на сёння, чалавеку, который ініцыяваў у значнай меры і гэтае пасяджэнне, Скотту Кэралу, вядомаму доктару у галіне даследавання старажытных біблейскіх спісаў, даследчыку старажытных біблейскіх тэкстаў і гісторыку Бібліі, Скотту Кэралу, который узначальвае групу даследавання рукапісаў з Мічыгана, США. Будь ласка, Скотт, вам слово. Thank you very much. It's an honor to be here. Дякую вам велике, это великий гонор быть тут. We're so delighted to be working in partnership with the National Library and be in this wonderful country of Belarus. Мы вельмі рады супрацоўнічаць з Нацыянальнай бібліятэкай Беларусі і быць у гэтай цудоўнай краіне ў Беларусі. We've been thrilled by the response of people to the exhibition the first 4 or 5 days already. Мы былі вельмі здзіўленымі рэакцыяй людзей на гэтую выстаўку цягам гэтых невялікіх некалькіх дзён. We're delighted that people from all across Belarus have already come and from other countries have made excursions to be here.
Мы рады, што людзі з усёй Беларусі прыязджаюць на выставу і не толькі з іншых краінаў, таксама наведваюць і маюць экскурсіі па выставе. It would be absolutely impossible without the vision and trust and support of the National Library. І гэта было бы немагчыма без бачання і падтрымкі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі. The centerpiece of the exhibition are actually treasures from the library. Насамрэч, у цэнтры выставы таксама тыя каштоўнасці, які прадставіла Нацыянальная бібліятэка Беларусі. And sitting around this table and in the audience are the experts on those Bibles. І тыя, хто знаходзіцца тут, сядзяць за гэтым сталом, яны эксперты ў бібліях, якія прадастаўленыя. In my narrow area of expertise, І у маёй невялікай такой сферы, у якой я спецыяліст, I work with ancient papyri and manuscripts of the Bible. Ось гэта моя сфера даследавання, гэта старажытныя папірусы, скруткі з тэкстамі з Бібліі. In a variety of ancient languages, medieval languages. На розных старажытных і сярэднявечных мовах. As a result, I've had opportunity to build and direct two very large private collections. І таксама у мяне атрымалася сабраць дзве вялікія уласныя калекцыі, атрымаць да іх доступ. The best known is now, that collection is now the core of a new museum in Washington, D.C. called the Museum of the Bible. І атрымалася прывесці экспанаты з розных вялікіх калекцый. Адна з гэтых калекцый гэта з музея Бібліі ў Вашынгтоне. Over the course of 7 years, 55,000 items were acquired under my direction. І пад 55,000 items. І пад маім кіраваннем, калі я кіраваў музеем Бібліі ў Вашынгтоне, атрымалася сабраць 55 тысяч экспонатаў. And while I have a broad understanding of the manuscript tradition of the Bible, І у меня была магчымасць даследаваць рукапісныя тэксты, біблійныя тэксты. and I would say as well the manuscript and printed tradition of the Bible in English and in German, at least through 1546 in German. So the English tradition of the Bible. 1640. Well, the 1540, just the English tradition of the Bible. Sorry. І таксама у меня была магчымасць даследаваць не толькі рукапісныя, але і друкаваныя матэрыялы англійскай традыцыі, нямецкія выданні. And also the bibliographical record of the German Bible. І таксама была магчымасць даследаваць бібліяграфічныя запісы нямецкай Бібліі. I know very little about the Bible in Belarus. Я ведаю вельмі мала пра Біблію ў Беларусі. Of course, I know the fame of Scarina, Я, канешне ж, ведаю вядомага Скарыну, but I'm very eager to sit at this table as a student але я буду вельмі рады быць за гэтым круглым сталом як студэнт, у якасці студэнта, to learn from these specialists everything that I can possibly learn about your wonderful biblical tradition. каб даведацца нешта новае пра вашу цудоўную гісторыю Біблію ў вашай краіне. I want to know everything that I can about the manuscript record of the Bible before Scarina. Мне таксама хацелася бы даведацца ўсё магчымае пра рукапісныя Бібліі, якія былі да Скарыны. I want to know about the different language traditions. Мне таксама хацелася бы ведаць моўныя аспекты, моўныя традыцыі. I want to know about the knowledge of original languages and what texts were used in translations. Я хацела бы даведацца пра тыя, якія тэксты выкарыстоўваліся для перакладаў Бібліі. See, many of the same questions that I think we would ask about the Bible here, we ask about the Bible in other nations. Мне здаецца, што такія пытанні, якія мы задаем тут, яны будуць задавацца і ў іншых краінах, у іншых народаў. So I'm so delighted to be here as a student. Я вельмі рада быць тут як студэнт. And I'm so happy that there are others that have joined me as well. Я вельмі рада, што я буду вельмі рада, калі астатнія далучацца да мяне. And also many thanks to the specialists who are here to share their vast knowledge with us. І вялікая падзяка тым спецыялістам, якія ёсць тут, каб падзяліцца з намі сваімі ведамі. Thank you.
Дякую вам. Дякую вялікі. Дякую вялікі, Скот. Мы яшчэ гэтую працу сапраўды арганізавалі ад самага пачатку супольна. У тым ліку навуковую праграму нам дапамаглі скарэктаваць ці дапоўніць нашы калегі з іншых інстытуцый. Мы накіроўвалі запыты і ў Акадэмію навук, і ў Беларускі дзяржаўны універсітэт з просьбамі далучыцца і выказаць меркаванні з нагоды правядзення выставы і арганізацыі навукова-асветніцкіх праграм у межах выставы. І цэлы шэраг такіх прапаноў мы сапраўды атрымалі. Дзякуй вялікі нашым калегам. Я думаю, што будзе правільна агулам работу гэтага круглага стола выбудаваць у форме круглага стола. Мы тут усе будзем працаваць, я ўпэўнены, на роўных. Я думаю, мы со Скотом будем мадыраваць агулам праграму, але кожны ахвотны будзе мець магчымасць сказаць сваё слово, задаць пытанні і выказаць меркаванні. Мне папрача сказанага Скотам хацелася дадаць яшчэ некалькі пытанняў істотных для нас, як для бібліятэкі. Первая уводная информация, которую хотелось бы обозначить, это то, что Беларусь сегодня активно занимается вывучением своей книжной спадщины, у тым лику, как оказывается, и Библии. Менавіта Библия лежала ля вытокаў беларускай книжной письмовой традиции и традиции друкаванай. Абсолютно не дивно, что самые старожитные рукописи белорусского походжения – это библейские рукописи. Туровское Евангелие, Полоцкое Евангелие, знакомитые рукописи больш поздние, псалтыры, Евангелии и іншыя рукописи со Слуцка, з Новоградка, з іншых городов Беларуси. Сегодня так ці иначе несуть фрагментарно часом, а часом и цалком Слово Божие. Для нас великую цікавасцю являюць і поўныя спісы, якія з конца 15-го, пачатку 16-го пачалі з'яўляцца поўныя спісы Бібліі. Найперш 10 глав так званыя, Матвея 10-го, і больш познія іншыя рукапісы. Вялікую цікавасць мае натуральна друкаваная традыцыя. Пра Скарыну мы летась шмат казалі. Берасцейская Біблія, пра которую казалі учора, і будзем працягваць у межах гэтых пасяджэнняў, знаюць друкарскую традыцыю на беларускіх землях, і для нас зноў жа мы просто вымушаныя нагадаць пра тое, што гэта друкарская традыцыя пачынаецца з Бібліі. І ў гэтым сэнсе для нас сёння важна зразумець, для чаго нам сёння вяртацца да гэтай тэмы. Тут сярод нас не толькі гісторыкі, не толькі з гістарычнага пункту гледжання, вось, напрыклад, нам, бібліятэкарам, трэба вяртацца да тэмы. Вось, каб правільна зразумець пытанне, сёння прачытаць Біблію не ёсць праблема. У большасці еўрапейскіх гатэляў адразу ў нумары ты знойдзеш кнігу Бібліі. Ты знойдзеш яе за 2 клікі ў інтэрнэце, на той мове, на которой хочаш. Ты знойдзеш Біблію, як толькі захочаш. Амаль у кожнай царкве, кожным храме, любой канфесіі святое пісанне знайсці сёння не праблема. На што мы звяртаемся ўвесь час да тых старых тэкстаў, якую каштоўнасць урэшце яны для нас маюць, і пра гэта хацелася таксама трошкі пагаварыць. Хацелася б ад вас тут прысутных пачуць нейкія ідэі, прапановы канкрэтныя ці агульныя пра тое, чым можна і чым трэба было б займацца установам культуры, навукі і адукацыі. Не факт, што мы да вас прыслухаемся, на жаль, выбачайце, скажу як ёсць. Але, праўда і шчыра, нам гэтае меркаванне вельмі важна. Гэтыя падказкі нам сапраўды істотныя. Мы нешта робім. Мы часам праводзім выставы, часам выпускаем альбомы, выпускаем навуковыя працы, бывае і так. Ладзім такія круглыя столы. Часам выпускаем факсімільна, як выданні Скарыны, як Туровское Евангелие, Полоцкое, уже названае, і іншыя знакамітыя даўнія рукапісы і старадрукі. Мы іх перавыдаем у выглядзе факсімілі. Але на што? Падкажыце вы нам. Мы спрабуем для сябе некаторае бачанне і разуменне гэтага пытання знайсці. Але падказка і карэктаванне, можа быць, гэтай працы былі б абсалютна не лішнімі. Таму от якраз акцэнт на сучаснасці, якім чынам мы можам выкарыстоўваць нашу старажытную біблейскую
да прыкладу кніжную спадчыну у сённяшнім часе, для нас, паверце, абсалютна не выпадковае пытанне. Я ўпэўнены, што ў гэтым кірунку мы таксама павінны быў папрацаваць. Агулам жа мы таксама абазначылі пытанні уплыву Бібліі на фарміраванне інтэлектуальнай традыцыі ў Беларусі, агульнакультурнай традыцыі, пытанне перакладаў Бібліі на нацыянальную мову, на беларускую мову, пытанне выданняў Бібліі, пачынаючы ад 16 стагоддзя і ажно да нашага часу, і пытанні ролі Бібліі ў сучаснай культурнай прасторы Беларусі з разуменнем поліканфесійнага характару нашай дзяржавы і фармальнага, прынамсі, адасаблення дзяржавы ад рэлігіі, да, вот, як оно завецца, разумеючы тыя праблемы і часам і дасягненні, якія ёсць у сучасным беларускім працэсе нацыятворчасці. Вот у гэтым кантэксце хацелася б такую дыскусію правесці. Мне вельмі прыемна тут бачыць сапраўды вядомых даследчыкаў і грамадскіх дзеячаў, которые маглі сказаць сваё слова з боку устаноў адукацыі, навукі і культуры. Я шчыра запрашаю да вот такой адкрытай дыскусіі і, калі шчыра, буду рады, калі мы зможам напрыканцы зрабіць падагульненне, падсумаванне і, можа быць, яно будзе мець не толькі канстатуючае нейкае значэнне, але і некаторыя канкрэтныя ідэі, прапановы на будучыню. Таму дзякуй вялікі, дазвольце пачаць гэтую працу і не хочу объявлять открытый микрофон, але боюсь и з іншого боку сказать, кому передать першае слово. Сярод нас, сапраўды вядомыя эксперты. Шановне господарство, я пропоную быць, відаць, в такім фармаце працаваць актыўнымі і ініцыяваць свое слово вам самим. Хто б мог быць першым? Можа быць, наши коллеги з Академії науки Белорусского державного университета, а гістарычны кантэкст вам найбліжэйшы. Аліна Філатова, напрыклад, Інстытут гісторыі, вядомы даследчык рэлігіі ў Беларусі, знакаміты навуковец і знаўца рэлігійнага жыцця ў Беларусі на працягу нашай шматстагоддзевой истории. Спасибо. Мне хотелось бы дополнить выступление предыдущего товарища по рукописям. Значит, хотелось вспомнить учителей. Я заканчивала исторический факультет БГУ, и очень интересный спецкурс у нас читал дважды доктор исторических и философских наук Гилер Маркович Лившиц. Читал он свой курс по рукописям Мертвого моря. Первая рукопись его докторской диссертации по римскому праву была утеряна в годы войны, но поскольку он еврейский мальчик, учился в Хедере, знал древний еврейский язык, в то время уже после войны были найдены рукописи около Мертвого моря, и ему предложили написать в Иерусалимский университет, и ему прислали фотокопии рукописи, наверное, те, которые уже можно было читать, и он очень успешно защитил диссертацию. Это был очень интересный спецкурс. Потом второй преподаватель, его фамилия Круглов, читал он курс по положению конфессии в советское время. Это, я напоминаю, это были конец 60-х, начало 70-х годов. И он нам, часть лекции, он читал, что было крайне интересно, читал нам Ветхий Завет из Библии. Но поскольку мы в те времена Библию не держали в руках, Ветхий Завет, естественно, не читали, но поскольку я неплохо знаю классическую литературу XIX века, как русскую, так и европейскую,
то, что меня поразило, что насколько Библия, и тот же Ветхий Завет, Новый Завет, он растворился в классической литературе, потому что многие аспекты были известны по литературе, потому что даже того же Куприна песней, это самое, вся классическая литература XIX века, она, естественно, была связана с Библией. У меня пока в этом просто все. Дякую велике. Може бути, Людмила Іванова протягнула б нашу розмову. Да, некалькі такое іншае паведамленне. Хочу адзначыць, што друкаваныя поўныя зводы Бібліі пачаліся з распаўсюджаннем рэфармацыі ў Вялікім княстве літоўскім. І заслуга важнай рэфармацыі – гэта распаўсюджанне Бібліі на нацыянальных мовах. Бо важная ідэя рэфармацыі была звяртанне да біблійскіх першакрыніц, да так званай ачышчанай Бібліі, як да крытэрыя хрысціянскай дактрыны і этыкі. І у Беларусі былі выданы першыя ва ўсходняй Еўропе поўныя зводы Бібліі. З пратэстанцкіх друкарняў яны выйшлі. Гэта Берасцейская Біблія 1563 года і Нясвіжская Біблія 1572 года, якую выдаў Будны. Па Берасцейскую Біблію я ўжо не буду гаварыць, бо учора быў даклад паважанага Брюса Андерсона аб Берасцейскай Бібліі. У 60-е гады 16-го стагоддзя адбыўся раскол у рэфармацыйным руху. Вылучылася радыкальны напрамак рэфармацыі, антытрынітарый. Іх ужо не задавальняла кальвінісцкая і берасцейская Біблія. І таму вырашылі ўнесці нейкія папраўкі. Таму ж Сымон Будны вельмі крытыкаваў берасцейскую Біблію. Ён лічыў, што яна грувасткая, вельмі каштоўная, недаступная для простага народу. І ён узяў на сябе такую цяжкую працу. Прычым ён не падтрымліваў ні матэрыяльнай, ні маральнай падтрымкі сярод сваіх аднадумцаў. У час напружанай працы над Бібліяй ён нават часова страціў зрок. Яму дапамагаў перакладаць нейкі младзенец з старажытнаяўрэйскай мовы. І ў 1572 годзе была гатова Біблія. Будны правёў вельмі такі скрупулёзны, лінгвістычны, гісторыка-філасофскі аналіз тэкстаў. Прычым ён працаваў з грэчаскім тэкстам, з старажытнаяўрэйскім, і ён выкарыстоўваў пры перакладзе не толькі дыялекты таго рэгіёна, якія звычайныя выдаўцы выкарыстоўвалі. Ён пісаў Біблію для ўсіх перакладаў, і ён пісаў у прадмове, што тут знойдзеш і словы велікапольскія, і мазавецкія, і сандомірскія, часам і рускія словы. То есть ён слова словом пытаўся данесці Біблію. Но, на жаль, выдаўцы кавечынскія не улічылі яго папраўкі пры выданні Бібліі, і таму ён пісаў, это вядома яго фраза, што за чый хочаце пераклад, лічыце толькі не за мой. І таму ён, калі перабраўся ў Лоск, ён пачаў працаваць над новым запаветам, перакладам і каментарый да новага запавета, які выйшаў у Лоску арыянскай друкарні ў 1574 годзе. Вельмі цікавая прадмова да гэтага новага запавета, дзе ён дае ацэнку розным перакладам. Ён піша, што няма такой скажонай, сфальшаванай кнігі, як Біблія, як пераклады, выданні Бібліі, асабліва новыя запаветы. Ён пералічвае 3 прычыны таго. Гэта глупства перапісчыкаў, гэта спецыяльныя такія ці хітрасці, спецыяльныя такія памылкі еретыкоў, якія займаліся перапісамі, перакладамі Бібліі, і памылкі перакладчыкаў. І таму ён узяўся за гэту працу. Ён даволі высока ацэньваў пераклады славянскія, але адзначаў, што яны не былі накіраваны, не выкарыстоўвалі першакрыніцы. Ён разглядаў там і сербскія, і харвацкія, і рускія пераклады, і з Карыны ён там згадваў у сваёй прадмове.
І там ён змог у гэтым прадмове выкласці свае рацыяналістычныя погляды, бо гэта было яго выданне. Ён адмаўляў божескую сутнасць Хрыста, ён лічыў яго зямным чалавекам, народжаным ад зямной жанчыны. Ён асуджаў праявы неталерантнасці і ў Еўропе, і ў Вялікім княстве Літоўскім, перасцерагаў ад такіх праяваў талерантнасці, рэзка асуджаў Кальвіна, які спаліў сервета, за загоду якога быў спалены сервет. Ну і гэта ўсё былі польскамоўныя бібліі. Трэба адзначыць, што рэфармацыю ў Вялікім княстве Літоўскім у асноўным тая частка грамадства, для якой была характэрна рэцэпцыя польскай культуры. Да рэфармацыі далучыліся ў асноўным тыя слаі, якія ўспрымалі польскую культуру. Гэта магнаты, шляхта. Таму большая частка выданняў была на польскай мове у рэфармацыйных друкарнях. Адзіным выданнем кірылічным, біблейскім, гэта было выданне Цяпінскага, беларускага шляхціча з праваслаўнай сям'і, і які больш ведаў, што будзе даступна, што будзе зразумела простаму народу. Выданне было зроблена паралельна на царкоўна-славянскай і старажытна-беларускай мовах Евангелія. Але прадмове ён адзначаў, што духоўныя пастыры забыліся пра свае абавязкі, і язык, мова беларуская, руская на той час, як яна называлася, што яна знаходзіцца ў занядбанні і адчувае нават згарду проста народа. І выданне Евангелія Цяпінскага, яно сведчыць аб супадзенні павеваў захада і мясцовых уплываў. І то, што было характэрна для ўсяго Вялікага княства Літоўскага. Гэта такое спалучэнне заходніх і мясцовых уплываў культуры. Дзякуй за ўвагу. Дзякуй вялікі. Сапраўды важны вельмі перыяд 16 стагоддзя, мы да яго ўвесь час на выставе звяртаемся. Это быў яркі час сур'ёзных зменаў у грамадстве, у тым ліку разуменні, успрыняцці тэксту Бібліі. Я прапанаваў, можа быць, прадоўжыць гістарычны кантэкст спадарні Ірыне Дадамецкай, доктару тэалогіі, доктару сакральнага багаслов'я, знакамітаму таксама і біблісту, даследчыку Бібліі. Дякую. Вельмі цікавая гэтая дыскусія, і тое, што поле, якое абазначыў, поле для дыскусіі, якое абазначыў спачатку Скотт, а потым Алесь, вельмі шырокае, і, конечно, яно як бы выходзіць за рамкі таго, што пазначана у нашых прапанаваных тэмах для дыскусіі. І як бы хочацца сапраўды закрануць усё, хочацца таму, што у нас толькі зусім нядаўна, літаральна, вось там уже гадоў 6-7, не больш, вядуцца гэтыя сур'ёзныя, такія шматбаковыя гутаркі пра Біблію Беларусі, пра ролю Бібліі Беларусі і асабліва пра біблійны кантэкст еўрапейскі, які абазначае не толькі як бы беларускі культурны, не толькі беларускую арыентацыю ў свеце, але па сутнасці цалкам, зараз, прабачце, не толькі пазначае тое, як беларуская Біблія впісваецца в еўрапейскі кантэкст, але праз вельмі вялікую сукупнасць сувязяў паміж Бібліяй і культурай абазначае ўвогуле месца і пазіцыю Беларусі і сацыяльную, і культурную, і палітычную у сучасным свеце і у свеце папярэдніх стагоддзяў. І таму сапраўды
гаварыць пра тое, што Біблія сталася падмуркам для фармавання еўрапейскай культуры, мы не будзем, таму што гэта як бы вядомая рэч. Аднак яна па-рознаму адыграла ролю ў Европе і ў Беларусі. І вот тут вот важна вельмі пазначыць тое, што ў 16 стагоддзі, ну пра 16 стагоддзе ўжо сёння гаварылі, трэба яшчэ сказаць, 16 стагоддзе будзе здорава адрознівацца ад усіх астатніх стагоддзяў. Па тым, як Біблія працавала ў Беларусі, як Біблія фармавала беларускую культуру. Насамрэч, зноў, як ужо было пазначана, рэфармацыя адчыніла дзверы да нацыянальных перакладаў Бібліі. А нацыянальныя пераклады Бібліі, у сваю чаргу, паспрыялі фармаванню нацыянальных моў, літаратурных моў, амаль усіх, па сутнасці, апроч, мусіць, італьянскай і чэшскай, якія фармаваліся крыху раней. І таксама сам працэс рэфармацыі і у тым ліку нацыянальным перакладам Бібліі паспрыяў фармаванню таму, што потым сталася нацыянальнымі дзяржавамі. І Біблія апынулася ў самым цэнтры рэфармацыйных працэсаў і ввогуле інтэлектуальных працэсаў змены свету ў 16 стагоддзі. У 16 стагоддзі ввогуле свет мяняе свой кірунак. І гэта адбываецца пасля таго, як Лютэр інаўгуруе гэтыя змены і тое, што ўзнікае вакол Лютера. І тое самае было па сутнасці ў Беларусі. Беларусь далучылася да рэфармацыйных рухаў таксама, як і заходні свет пасля Лютера. Аднак было 4 культуры, якія пачалі гэтыя рэфармацыйныя, якія пачалі гэтыя рухі раней за лютэраўскую рэфармацыю. І калі мы гаворым, што Скарынавая Біблія была 4-м перакладам на нацыянальныя мовы, гэта мала. Трэба разумець, што яна была не проста 4-м, а іх было всяго 4 культуры, толькі 4, не было там ні 5, ні 6, а ровно 4 культуры, у якіх быў пачатак перад пачаткам. Таму што пачатак будзе пасля Скарыны, пачатак дае Лютэр. Да Лютера пераклады былі яшчэ ў 15 стагоддзі былі зроблены пераклады на нямецкую мову, з вульгаты, не з арыгінальных моваў, на італьянскую мову, зноў-такі з вульгаты, не з арыгінальных моваў, і на чэшскую мову. І вось, каб вы проста, вы крышачку зразумелі, што значыць быць 4-й культурай у гэтым сэнсе, вы павінны разумець, што ў Італіі абуджэнне духу пачалося на 2 стагоддзі раней, чым в астатнім свеце. Італія прачынаецца ў 14 стагоддзі. У 14 стагоддзі Італія дае Данте, Петрарку і Баккаччо 3 велізарных геніяў цягам ад аднаго вельмі кароткага перыяду, і італьянская мова робіцца моваю інтэлектуальнага мыслення, моваю адукацыі, моваю свецкай літаратуры, чаго абсалютна няма в іншых традыцыях. Чэшская традыцыя была другой, там таксама пачынаецца рэфармацыя на 100 гадоў раней за рэфармацыю, дзякуючы Яну Гусу. І чэхі крыху адрозніваліся ад астатніх еўрапейскіх традыцый тым, што цягам сярэднявечча бясконца перакладалі на чэшскую мову Біблію. І чэшская літаратура фармавалася на падставе гэтых перакладаў Бібліі. І калі ва ўсіх традыцыях, ва ўсіх еўрапейскіх традыцыях не было або зусім сярэднявечных перакладаў Бібліі, або было 1, 2, 3, 10, у чэхаў было парадку 90. І таму тое, што чэшская Біблія робіцца, чэшская друкаваная, нацыянальная друкаваная перакладная Біблія робіцца да Лютера, гэта цалкам лагічна. Што тычыцца немцаў, яны адрозніваліся яшчэ больш ад усёй астатняй традыцыі, адрозніваліся настолькі, што вось калі мы кажам чэхі, 90 ў параўнанні ад 1 до 10, у немцаў цяпер захавалася больш за 1000 перакладаў Бібліі, рукапісных перакладаў Бібліі на нямецкую мову цягам сярэднявечча. То есть гэта розніца была неверагодная. Немцы ніколі ад 4 стагоддзя ад перакладу аднаго з самых ранніх перакладаў Бібліі біскупам Вулфілам на готскую мову ніколі не спыняліся пераклад Бібліі. І таму італьянцы, немцы і чэхі мусілі быць першымі.
І вось раптам у гэтай кампаніі апынаецца Скарына. Вялікае княства ніякім чынам, ніякім бокам не было вось у гэтым рэчышчы абуджэння, у гэтым рэчышчы фармавання мыслення, як былі вот італьянцы, немцы і чэхі. І таму тое, што робіць Скарына на пачатку 16 стагоддзя, у 1517 годзе пачынае сваё друкаванне, гэта на мяжы немагчыма, гэта роўнае цуду. І магчыма менавіта таму, што ён быў паперадзе свайго часу, ён быў настолькі паперадзе свайго часу, што час не паспеў за ім. Час у ягонай краіне, дзеля якой ён працаваў, не паспеў за Скарынам. І вот калі мы тэму пазначаем як уплыў Бібліі на мысленне Беларусі, на фармаванне беларускай інтэлектуальнай традыцыі, то мы мусім адзначыць, што скарынавы ўплыў быў мінімальны. І вот я бы ўвогуле мусіла б сказаць, што гісторыя беларускай Бібліі, яна прыгожая, дзякуючы Скарыну, яна гераічная ў пэўным сэнсе, але яна трагічная. І вот глядзіце, што мы ўжо бачым уже ў 16 стагоддзі, то Скарына пачынае нашмат раней таго, што людзі маглі ўспрыняць. Наступны за Скарынам пераклад на беларускую мову, уже было сказано, робіцца ажно ў 70-е гады, ў 70-м годзе. Это 2,5 Евангелия в перекладе Василя Тяпинского. То есть это зусім малая частка. Так? Але вот, что еще не было сказано на конце 16 стагоддзя, то, что 10 прыкладна паралельна са Скарынам, можа раней за Скарыну, можа крыху пазней за Скарыну, рабіўся другі, яшчэ адзін пераклад Бібліі на беларускую мову. Ён ніколі не быў надрукаваным, або калі быў, то мы пра гэта нічога не ведаем. Гэта рабіла беларуская гебрайская супольнасць. На той час ужо у Беларусі была вельмі развітая юдэйская традыцыя, і відавочна, так як гебрайская традыцыя не мела ніякой культурнай, палітычнай і сацыяльнай зацікаўленасці выбіраць менавіта беларускую мову, а не там польскую ці славянскую. Яны рабілі на тую мову, на якую паводле іх, якая была самая комфортная для краіны. І пераклад рабіўся, пераклад быў вельмі цікавы, мы не ведаем, ці вся была Біблія перакладзеная, гебрайская Біблія, мы не ведаем. Адзінае, што мы маем, гэта кодекс, які мы называем кодекс, рукапісны кодекс, які мы называем кодекс 262, які захоўваецца ў Віленскай нацыянальнай бібліятэцы. Так, і вот гэта вось, это вот да пытання Алеся, што трэба абазначыць для даследавання, нам просто жыццёва неабходна даследаваць этот кодекс 262. Чаму его трэба даследаваць? Таму што пра яго беларускія даследчыкі ведалі, яшчэ Карскі пра яго пісаў, пра яго шмат хто пісаў, але яго ніхто ніколі не даследаваў. Сур'ёзнае, больш-менш лінгвістычнае даследаванне было зроблена толькі ў 90-е гады 20-го стагоддзя, это выданне Моше Альдвауэра, якое ён зрабіў, кніга была выдадзеная в Иерусалиме, менавіта прысвечаная 9 кнігам Старога Запавету, якія ўваходзяць у гэты збор. Мова гэтых выданняў адназначна беларуская, мова гэтых перакладаў. І потым мы бачым, у 16 стагоддзі патрапляюць у іншыя рукапісныя зборнікі фрагменты перакладу гебрайскай Бібліі на беларускую мову, і падобна, што яны былі з той самай перакладчыцкай традыцыі, да якой належаў кодекс 262. І вось, і не гледзячы на тое, што пры тым, што вот яшчэ, што калі казаць пра кодекс 262, трэба пазначыць, што гебрайскія пераклады Бібліі на мясцовыя мовы не рабіліся ў тым часе. Гэта была вельмі дзіўная рэч. Это была, зноў-такі, яшчэ адзін цуд. Мы ведаем, пераклады Бібліі пачынаюцца ў 3 стагоддзі да нашай эры, гэтак званую септуагінтаю, тое, што в Александрыі робіцца, і мясцовая гебрайская супольнасць перакладае гебрайскую Біблію на грэцкую мову, якая потым робіцца падмуркам для хрысціянскага асэнсавання святога пісання. І, па сутнасці, ўсё. Таму што юдэі карыстаюцца гебрайскай Бібліяй. І мы потым пасля септуагінты, у нас яшчэ удакладненні септуагінты пераклады Аквілы, Сімахуса і Теадоцыяна на грэцкую мову. І все. Это все першае, другое стагоддзе нашай эры. Як вот наступны гебрайскі пераклад Бібліі на мясцовую мову мы маем менавіта на беларускую мову. І гэта
ну гэта зноў-такі гэты факт мусіць быць асэнсаваны і з біблістычнага, лінгвістычнага і нацыяфармавальнага пункту гледжання, бо гэта сапраўды вельмі важна. І вот гэта вельмі прыгожая гісторыя пачатку 16 стагоддзя, тады вот то, што мы казалі пра берасцейскую Біблію, але берасцейская Біблія, поўная Біблія выходзіць па-польску, нясвіцкая Біблія выходзіць па-польску. І далей, як бы вот гэтая, вся гэтая традыцыя уводжання Бібліі ў беларускую культуру і, адпаведна, прыводу Беларусі ў рэчышча сусветнай еўрапейскай цывілізацыі мяняе свой курс. Таму што берасцейская Біблія выклікала вельмі вялікае пярэчанне ў польскамоўнай супольнасці, асабліва ў Польшчы, стае прычынай, што яна была зробленая кальвінскімі вучонымі. І каталіцкія навукоўцы зрабілі вот такі, зрабілі некалькі спробаў іншых перакладаў тагачасна сучасных бібліяў на польскую мову, і ў выніку Якуб Вуек, езуіт, зрабіў поўны пераклад Бібліі. Ён быў выдадзены ў 1599 годзе, поўная Біблія, але новы запавет выходзіў раней. І далей яна Біблія Якуба Вуйка адыгрывае такую самую культуратворчую, нацыятворчую ролю для польскай традыцыі, як іншыя нацыянальныя Бібліі для сваіх традыцый. Як Біблія Лютера для нямецкай, як Кралецкая Біблія для чэшскай, як ужо Біблія 17 стагоддзя караля Якуба для ангельскай. Аднак, што тычыцца Беларусі, якая бы ўваходзіць у гэты працэс раней, наступныя пераклады Бібліі на беларускую мову робяцца з польскага перакладу Якуба Вуйка. Я буду про іншае говорить на лекції. Я хочу... Можна яшчэ пару? Так. Добра. Я хочу, каб вы просто зноў-такі, каб мы зразумелі, што мы пачалі вот гэтымі беларускімі перакладамі 16 стагоддзя і сканчаем 16 стагоддзя і пачынаем 17 перакладамі з польскай мовы. То есть не з арыгінальных моваў, не там са славянскай традыцыі, не з іншых, а ўжо вот з гэтай сучаснага перакладу для тых перакладчыкаў, для сучаснага польскага перакладу на беларускую мову. І такім чынам пасля 16 стагоддзя беларуская Біблія застаецца практычна ў межах гэтых нешматлікіх перакладаў, і Біблія распаўсюджваецца не ў беларускай традыцыі, і распаўсюджваецца не ў культурным полі. І калі таксама мы ўжо сёння пачулі пра тое, што як расійская літаратура 19 стагоддзя вся працятая Бібліяй, вся заходняя літаратура, культура, філасофія проста працятая Бібліяй. Біблія ўвайшла ў цела і косткі гэтай традыцыі. Людзі, якія не ёсць там даследчыкамі Бібліі, не ёсць рэлігійна арыентаванымі, цытуюць Біблію, не усведамляючы, што яны цытуюць Біблію. Біблія ўвайшла ў мову, Біблія ўвайшла ў біблійныя вобразы, біблійныя метафоры ўвайшлі проста у тканку мову. Гэтага не здарылася ў Беларусі. І беларускі сучасны чалавек не распазнае на слых біблійныя цытаты. І вот просто нават згадаць, калі цытат, в Амерыцы там на нейкіх палітычных выбарчых працэсах журналіст, які расказвае пра тое, што адбываецца, і выражае сваё абурэнне тым, што кажа, взяў бы асліную сківіцу і пабег бы на іх. Беларускі чытач просто не распазнае. Беларускі журналіст сказаў, я ўзяў бы кулямёт Калашнікава, аўтамат Калашнікава, так? Бярэ асліную сківіцу. Калі ў 10 годзе Пётр Садоўскі выдаў кнігу з назваю «Мой шыбалет», беларусы не ведалі, што такое шыбалет. Яны зрабілі спецыяльныя даследаванні, не знайшлі. Ён прыдумаў гэта слово. Я кажу, нет, это біблійнае слово, няма ў Бібліі такого слова. Знайшлі ў сваіх крыніцах, яго не знайшлі. І тое, што пры тым, што шыбалет у іншых мовах мае сваё лінгвістычнае пазабіблійскае значэнне. І вот у Беларусі гэтага няма. І таму мы мусім сказаць, што
что Библия оказала нашмат меньший уплыв на белорусскую интеллектуальную традицию, чем на интеллектуальные традиции Европы и тих культур, які потім возникли на європейській главі, там по північноамериканській. І тому, от я вже мы еще поговорим про то, что отбывается в 20 столетии. По сутности, вот это осенсование Библии, мне здається, отбывается теперь. Роль этой выставы, яку теперь зробила Национальная библиотека, мне здається, так само больше, чем мы можем себе уявить. Ніколи в Беларуси не было ничего подобного узровню. Ніколи не было вот гэтага наглядного представления того, что традыцыя, з якой вырасла Біблія, і Біблія сама насамрэч сталіся падмуркам, сталіся падставаю для фармавання усіх цывілізацыйных і інтэлектуальных шляхоў нашай культуры. І вот таму вот гэты шляхі Бібліі ў Беларусі, шляхі Беларусі ў Біблію мусяць застасоўвацца много. У меня, конечно, много ідэяў наконт того, што нам трэба далей даследаваць, но мы будзем это говорить. Дякую вялікі, спадарня Ірына. Я толькі анансую, у нас яшчэ ў межах навуковай праграмы гэтага месяца будзе адмысловая лекцыя спадарні Ірыны. Будзе магчымасць больш дэталёва пачуць яе бачанне пра ролю Бібліі ў фармаванні беларускай культуры, ці недафармаванні ў некаторай ступені. Я не буду паўтараць вам тое, што так, там будзе ўсё іначай, мы ўжо пра гэта таксама ведаем, і сапраўды тут ёсць што сказаць, не паўтараючыся на гэту тэму. Калі шчыра, сапраўды дзякую ўжо за тыя канкрэтныя пасылы, которые ёсць, я хацеў згадаць, сапраўды ёсць знакавыя біблейныя тэксты, которые дагэтуль недастаткова звярнулі на сябе ўвагу нават даследчыкаў з Беларусі. І кодекс 262 ён у бібліятэцы Врублеўскіх захоўваецца акадэмічная у Вільні, і некаторыя іншыя помнікі, той жа Дзесятаглаў, пра который згадалі. Беларускія даследчыкі да яго амаль не звярталіся. Я не буду называць Міколу Нікалаева, расійскі ўжо ўсё ж таки беларускае паходжанне даследчык, і іншых, але на вялікі жаль такіх прыкладаў больш, чым дастаткова. На жаль, беларусы недастаткова вывучалі і польскамоўныя пераклады. Не буду называць знакамітую берасцейскую Біблію, да яе так ці нашай хаця б нейкія подступы былі, але пераклады зробленыя Будным на польскую мову і новага запавету, і старога ўсёй Бібліі, яго дзейнасць друкарская то аналізавалася, і можна Георгія Яковлевича Галенченко назваць, тут з намі ён сёння не прысутнічае, але так ці іначай кнігазнаўцы ўвесь час да яго прозвішча апелююць. Тым не менш, змест яго друкарскай перакладчыцкай працы, яго бібліістычнай працы недастаткова, мякка кажучы, вывучаны. Гэтаксама, як і роля перакладу Вуйка, а для беларускай культуры, хай сабе польскамоўнай культуры, гэтая роля была выключнай, бясспрэчна. Гэтыя пытанні абсалютна праходзяць, так бы мовіць, міма нас. Як і выданні, каталіцкія выданні Бібліі, якія побачылі свет шматлікія пазней у 17-18 стагоддзях. Нібы это просто не наша, міма хоць прайшло. Гэта тэма і для нас, не толькі для бібліятэкі, але і для даследчыкаў, тое, чым яшчэ наперадзе можна было б заняцца. Гэтаксама, як і праваслаўная традыцыя. Кнігазнаўцы натуральна звяртаюцца на ўзроўні даследавання кірылічных друкаў 16-18 стагоддзяў, называюць, пералічваюць выданні, размяркоўваюць іх па храналогіі, нейкую статыстыку робяць, але ўглыб не лезуць вельмі часта. Вельмі прыемна апошнім часам бачыць, што з'яўляюцца такія спробы, у прыватнасці магу згадаць з мінулагодніх развагі датычна выданняў новага заплавету з псалтыром. Даволі цікавага спалучэння, якое было характэрнае акурат для беларускіх земляў. Такія выданні не выдаваліся ні на захад, ні на ўсход ад Беларусі. Мясцовая традыцыя ў такой форме, тым жа Кусейнскім манастыры і многіх іншых, выдаваць у такім кантэксце біблейскія тэксты.
Тым не менш, гэта абсалютна выпадковыя рэдкія даследаванні на канкрэтных лакальных прыкладах, якія не пераходзяць у нешта большае. Буду рады за карэкціроўку, за ўдакладненне. У нас пачалася яшчэ і праца некаторая па мемарыялізацыі асобных біблейскіх, так бы мовіць, твораў. З'явіўся помнік берасцейскай бібліі ў Берасці. Нядаўняя ініцыятыва, ёй каля года. Ёсць пэўная мемарыялізацыя біблейскай традыцыі з Карыны, як мінімум праз факсімільнае выданне і праз помнікі ўласна друкару. Так ці іначай мы бачым на помніках і слова Біблія, урэшце бачым назву кнігі, якую выдаваў з Карына, Біблія руска. Мы бачым некаторыя іншыя захады. І праз гэта Біблія ўваходзіць у культурную прастору, у тым ліку старыя спісы Бібліі. Буду спадзявацца, што гэтая праца таксама будзе далей працягвацца. Ну што ж, давайце далей прадоўжым, працягнем. Я б хацеў прапанаваць слова сказаць яшчэ нашым гасцям. Я найперш маю на ўвазе Брюс Андерсон, который ўжо учора выступаў, але сёння таксама з'яўляецца ганаровым госцем нашай сустрэчы, доктар Оксфордскага цэнтра місіянерскіх даследаванняў. Мы казалі акурат пра 16 стагоддзе блізкае доктор Андерсон, таму, калі ласка, можа вы далучыцеся да нашай дыскусіі. І погляд звонку трошкі на беларускасці. Present your outward opinion, not from the inside, but the outward opinion. Yes, well, thank you very much, Dr. Shusha and Dr. Carroll, for this exhibition, which is outstanding. Дякую велике за гэту цудоўную выставу, яна просто незвычайная. And for the privilege I have to be a part of it, to speak yesterday and also to sit with this fine group. Для меня привилей даваць учора лекцию и сегодня размаўляць з гэтай цудоўнай группой. I have learned from Dr. Ivanova, Professor Ivanova, and others at this table, and even today I'm taking my notes. So when I come to Belarus, it's as much about learning as it is doing any sharing or teaching. Я шмат чаго даведаўся ад доктора Ивановой. Я вось тут раблю паметачкі нейкія, і для мяне прыезд у Беларусь гэта не толькі такая я даю лекцыі, а гэта таксама вучоба. I don't have any presumption to try to advise you about the direction of your work on this, because I think you know the way. Я не хочу нічога вам казаць пра напрамкі, у которых вы можете развиваться, потому что вы лепей ведаеце той шлях. But I do like to function as a cheerleader. Але я хочу такую функцию такого натхняльника, да, функцию натхняльника выконваць. And I believe that there are great treasures in your history, and they are yet unmined. Я ведаю, что я упэўнены, что у вас есть у вашей истории культуры каштоўнасці, которые яшчэ не раскрытыя. In fact, it's a trend in international Reformation studies to explore these understudied areas like the Eastern European Reformation. Есть такая тенденция зараз даследаваць тыя усходнееўрапейскія, гэта вось такія недаследаваныя моманты. And in the quest of original research, this is one of the reasons that I have ended up in this field of research. І вось менавіта таму я пачаў вось гэтым займацца, менавіта гэтай тэмай. And I would say from my research, one broad observation is, let me make a broad observation about it. Я хочу такое, широкое назиранне зрабіць. And first I should say that my focus has been particularly on reformed political thought in Grand Duchy of Lithuania, and especially the person and work of Andrei Volan. Я у своей працы фокусировался на працы Андрея Волана и на тое, як уплывала вось гэта Reformation, how it influenced.
як впливала реформація на політичну думку в той час, на 16 столітті. But in pursuit of that, I have seen that, in my view, there are many ways that intellectually the territory of Belarus was more in the center intellectually in engagement with wider Europe. Білорусь була у центрі, вона була якби удільничала інтелектуально, вона була часткою у центрі європейських тенденцій. Even though geographically peripheral. Неглядячи на те, що географічно вона на периферії знаходилася. And in that, I also see a very creative adaptation in the work of Volan and others. І у гэтым я бачу креативну таку адаптацію у працях Волана. Not simply parroting something they heard from others in Europe, but creative adaptation for this Eastern European context. Not simply acting like taking. Не тільки вони повторали те, що вони бачили у інших країнах, але і адаптували під свою реальність. When it comes to Bibles, I have approached it's I think similar to Professor Ivanova. I find the preface and apparatus around the text to be very helpful for our understanding. Я думаю, что то, что мы бачим и у тексте, и поза текстом, то, про что сказала профессор Иванова, вельми важно для нашего разумения. And a few observations about the Breast Bible in that regard. Предмова и послесловие, что они вельми важны для разумения. And I have a few observations about the Breast Bible in that regard. И у меня есть некоторое назирание на конт Берестейской Библии, на этот конт. And some were here yesterday with me, I see. So it's a repeat a little. Некоторые из вас были вчора уже, тому ви почуєте трошки, я буду повторятися. But basically, when you look at the context, you can see a theme running in the prefatory materials and reader aids of the Breast Bible. Коли мы глядим на вось гэтыя прадмовы у Берестейской Библии, мы бачым некоторые темы, которые повторяются. And that theme has to do with the individuality. И гэтая тема датычыцца индивидуальности. In the context of the wider Reformation, through the personal devotion to God, У контексте реформаційного руху, особистого такого подчинения себе Богу. the direct connection of the person to the Holy Spirit, not being mediated by priests, И особистая подпорядкованность человека Богу без удела святара. limited ecclesiastical jurisdiction, Такая лимитованная, ограниченная экклезиастичная церковная юрисдикция. You begin to see the development of some form of individuality in 16th century. Мы у 16 столетии то, что было новое, мы бачим такую индивидуальность развивается. And this took on, beyond a spiritual experience, it also took on social, ecclesial or church and political forms. Social, church and political forms. Это повпливало так само не тільки на церковне життя, але і на соціально-політичне життя. And you see this very clearly in the preface and the apparatus of the Breast Bible. І ми бачимо це вельми добре у прадмові і у пасляслов'ї до Берестейської Біблії. There's very much about the person being a reader and an interpreter of the Bible for themselves and by themselves. Ми бачимо, що людям надається така роль не тільки читача, але і інтерпретатора Біблії для самих себе. Which is a theoretically very bold approach in Тому 16th що century. теоретично у 16 столітті це був вельми такий смілий шаг, підход. Very much in line with the Renaissance ad fontes and the Reformation sola scriptura. І це вельми зв'язано, адлюстровує ось ці ідеї, які були у часи Ренесансу, ну, коли казали sola scriptura. And beyond the preface to the
the aids for the reader, you continue to see this individuality concept. І ми бачимо ось гэту канцэпцыю індывідуальнасці, калі мы чытаем Біблію. In these aids, there are 11 different aids to the reader, different forms of commentary and other such things. Ёсць 8 таких дапаможнікаў для чытача, мы можем бачыць. One in particular is interesting because it is a table for the reading of the Bible 365 days a year. That a person is to read through the Bible, a plan of reading, every single day. Мы бачым там такі, ёсць план на 365 дзён, калі чалавек можа чытаць Біблію па плану на ўсе дні года. So there are very strong statements and supports to the concept of the individual taking this book, reading it, interpreting every day, and using it in their own thought, in their own application to life in the world. Вельмі вялікае значэнне надаецца таму, што індывідуальны чалавек чытае гэта кожны дзень, інтэрпрэтуе і прымяняе для свайго жыцця кожны дзень. There are so many other interesting treasures in there, but let me just mention one more before I finish. Ёсць некаторыя вельмі такія цікавыя каштоўныя рэчы, але я узгадаю адну з іх. One of the prefatory materials is a poem. Адзін із матэрыялаў вось гэтым у прадмове. And with some length, it recites the passages from Kings and Chronicles. Там узгадываюцца гэтыя урыўкі з Бібліі, з царстваў і з паралипоменон. And it's referring to the story of Josiah the king. І там узгадываецца гісторыя Осії цара, rediscovering the law, который зноў по-новому открывае закон. And then bringing that back for a reform of all the life of the people of Israel. І приносить яго людям Ізраїля для того, каб яны маглі рэфармаваць сваё жыццё. Now this passage makes wide use of the term covenant. У гэтым урыўку вельмі шмат ужываецца слова запавет. Which is the overarching theme, one of the overarching themes of the Bible, the Old Testament. І гэта адна із асноўных тэм, которая праникае в Ветхий Запавет. It's a special form of relationship, both vertically between the people and God. Гэта такая особая форма адносінаў вертыкальна паміж людзьмі і Богом. And horizontally between the king and the people. І гарызантальна таксама паміж людзьмі і паміж царом. David made covenant with the people. Давід ён заключыў гэты запавет з людзьмі. He had to have their consent to serve. Ён павінен быў атрымаць згоду людзей для таго, каб яму служыць. Kind of like the thing that was happening in the 1570s here in Grand Duchy of Lithuania, I might add. Амаль тое, што тут адбылося ў Вялікім княстве Літоўскім у 1517 годзе. And so there is this special covenantal sort of reference that is right there. І там у гэтай прадмове узгадваецца вось такая запаветная такая форма адносінаў. Through Bullinger and later Althusius in 17th century, У and 16th century Bullinger, Болінджер у 16 стагоддзі, and others, this idea of covenant was developed. І іншыя таксама развівалі гэту ідэю запавета. And we see early reference to it here in 1563. І у 1563 годзе мы видим тут такія першыя узгадкі пра гэта. It became one of the most significant political and social notions for subsequent nations, including Puritan England and the American experience. І гэта стало такими ссылками для того, каб нацыянальная ідэя сфармавалася, амерыканская і ангельская. So there's a treasure of thought, intellectual and political and theological, that we find in these materials. У гэтых матэрыялах мы знаходзім і тэалагічную, і інтэлектуальную каштоўнасць. It shows a wonderful
an impressive interaction with wider Europe. Ми тут бачимо таку вельми цікаву взаємоотносини з Європою. And very creative expression and adaptation of those ideas in an original way for this Eastern European territory. І вельми креативна адаптація гэтых ідей для ось гэтых територій Усходньої Європи. So congratulations on these wonderful achievements, not only past but present. The things that you're doing here are most impressive and exciting to me. So I just commend you and thank you very much for the opportunity to learn with you. Тому я віншую вас з гэтымі досягненнями як і ў мінулым, і так зараз. І дякую вялікі за те, што можу быць часткай гэтага. Дзякуй вялікі, Брус. Я ўпэўнены, у нас яшчэ будзе шмат пра што паразважаць у межах гэтай выставы. Учора Берасцейская Біблія стала толькі нагодаю для больш шырокай дыскусіі. І я ўпэўнены, што мы падобную дыскусію маглі б зрабіць па многіх экспанатах нашай выставы. Павінен сказаць, што палова стала у нас уже слово сказала, і перад вами пераважна гісторыкі. Людзі, которые казалі пра даўні старажытны кантэкст. Я б хацеў прапанаваць шаноўнай аўдыторыі ўключыцца ў размову са сваімі думкамі, ідэямі, прапановамі, заўвагамі, пытаннямі, датычна ў тым ліку і нашага часу, не толькі мінулага, што будзе добра, але і нашага. Шановныя калегі, ці хто можа, жадае слова сказаць? Антоні Бокун, адзін з перакладчыкаў Бібліі, ды не толькі, правда, і рэдактараў, і выдаўцоў. Вітаю, шановні колеги. Я хотів би тут уже казалося, що білоруську культуру немагчыма уявіць без Біблії. І з другого боку ми назираємо таку амбівалентність, яка звичайно присутня у Білорусі, що з одного боку вся історія Білорусі свідчить про серйозний біблійський вплив на нашу культуру, але з другого боку ми часто її не зауважаємо у сучасності. И мы можем бачить разрыв поміж старой белорусской культурой, в которой было шмат Библии, и новой белорусской культурой, которая сформовалась фактично на протягу 20-го століття, где Библия, як, можно так сказать, не засвоена. Яна як быццам бы адсутнічае. Хоць пра яе гавораць, але яна не зусім гучыць. Можна гаварыць пра розныя аб'ектыўныя прычыны, чаму так адбылося, размаўляць пра тое, як розныя палітычныя, сацыяльныя, культурныя працэсы, якія адбываліся на працягу 17, 18, 19 и 20 століття повпливали на этот процесс, але просто мы можем сказать, только я тут больше хотел бы констатовать, что коли с одного боку белорусская культура, яна шмат что может взять с Библии, она литерально пронизанная Библией, як частка заходней культуры, с другого боку есть брать на ту культуру, якою мы зараз живем, то Библия відавочна находится на маргінесі. І ярким прикладом гэтага з'яўляецца, напрыклад, гісторыя з тым самым Скарынам. Скарына, які з'яўляецца, напэўна, асобай нумар 1 у беларускай культуры, найбольш пазнавальным образам беларускай культуры. Але все ведаюць пра Біблію Францыска Скарына. Ну, может быть, не все, но процентов 90 тых, хто ведаюць пра Скарыну, штосьці ведаюць пра Біблію, которую друкаваў. Але з другого боку, менавіта біблейскага, такога з пункту гледжання біблістыкі, даследавання спадчыны Скарыны, яго катастрафічна няма. То есть ёсць філалагічнае даследаванне тэкстаў Скарыны, ёсць даследаванне мовы Скарыны, ёсць даследаванні гісторыі у часы Скарыны. Але, напрыклад, таго, якія тэксты, як ён тое ці іншае перакладаў, якімі тэкстамі ён карыстаўся, у чым спецыфіка менавіта біблейскага бачання Скарынам, у яго перакладах і гэта далей, гэта фактычна
недаследавана і яшчэ менш яно прысутнае у культуры. Нават такой сучаснай культуры Скарына больш разглядаецца не як перакладчык Бібліі, а больш як друкар, як вынаходнік, як хто заўгодна, но не чалавек, які тое, чаму прысвяціў сваё жыццё перакладу Бібліі на беларускую мову. І ў гэтым сэнсе я хацеў бы мне бачыцца, што тое, што вялікая роля такіх імпрэзаў, як вось гэтая выстава «Беларусі Біблія», которая просто актуалізуе Біблію у сучасным беларускім кантэксце, і таму хацелася показаць асаблівую падзяку доктару Скотту Кэралу, які зрабіў магчымым арганізацыю гэтай выставы. І таксама хацелася, каб такіх падобных падзеяў станавілася ўсё больш, каб Біблія яна все-таки здвинулася з маргінальнай месца, якое все-таки, на жаль, займае ў нашай культуры, а на такое месца, которое ёсць па праву належыць. Каб тое, што было ў старой беларускай культуры, якую мы разважаем, калі мы звяртаемся да, напрыклад, да таго ж самага 16-го стагоддзя, ці нават раней, ці пазней, каб мы таксама гэта маглі бачыць у сучаснай беларускай культуры, не толькі звяртаючыся да класічнай літаратуры замежнай, там, это 18-19 стагоддзя, но таксама, каб мы маглі, звяртаючыся да літаратуры і культуры 21 стагоддзя беларускай, мы маглі бачыць у гэтым біблейскі ўплыў і біблейскія вобразы. Дзякуй вялікі, Антоній. Пасыл ёсць, ён зразумелы, я думаю, што ён большасцю тут прысутных успрымаецца з абсалютным паразуменнем, але паспрабую трошкі правакаваць на дыскусію. Тое, з чаго я было пачынаў. Сёння Біблію знайсці не цяжка, правда. Беларускіх перакладаў ёсць, прынамсі, ёсць і поўныя, не менш як 3 пераклады на беларускую мову ёсць. І няпоўныя, частковыя, часам новы запавет, пад дзесятак дакладна такіх перакладаў ёсць, которые сходу можна адразу назваць. Тым не менш, пры ўсім гэтым мы можам з аднаго боку казаць пра недастатковую, можа быць, ролю і прысутнасць Бібліі ў штодзённасці нашай беларускай, у мастацкай культуры ў прыватнасці. З іншага боку, канстатаваць, што Біблія яна ёсць, яна даступная. Значыць, якую можам зрабіць выснову? Пра пэўную незапатрабаванасць таго, што ёсць. У сувязі з гэтым хацелася б, я адмыслова правакую, задаць пытанне, для чаго беларускаму грамадству Біблія? Урэшце, чаму мы кажам, што яна павінна заняць замест, умоўна кажучы, маргінальнай, цытуючы Антонія, ролю, можа быць, цэнтральную ці нейкую больш істотную? Які ў гэтым сэнс? Ну і другое, якім шляхам? Бо можна казаць пра неабходнасць, нават калі мы разумеем гэтую неабходнасць, але не назваць, што для гэтага трэба зрабіць. Мы якраз толькі што размаўлялі пра тое, умоўна кажучы, ёсць цудоўныя творы мастацкія, которые нават у складаны атэістычны перыяд, як там Христос прызямліўся ў гародні Караткевіча, акцэнтавалі увагу хаця б сабе, можа, аддалена, але акцэнт рабілі на Христе, на хрысціянскай традыцыі, на біблейскай традыцыі. І гэта быў ажыятаж. Нават у такі складаны перыяд некаторая увага звярталася на Біблію, хай сабе апасродкавана. Ёсць цудоўны твор, ёсць магчымасць звярнуцца да гэтай тэмы. Няма цудоўнага твора, няма жадання займацца, цікавіцца, прыходзіць. Ёсць выстава, на которую, сапраўды, ідуць людзі масава. Ёсць разуменне тэмы. Ёсць цудоўны фільм ці іншы твор мас-культу, у тым ліку, не толькі высокага мастацтва, які можа зачапіць. Так, ідзе. Вось гэтыя два пытанні. На што Біблія нам сёння
Бо яна ёсць. Казаць пра тое, што яна недаступная, як за савецкім часам, мы не можам ужо, правда? Гэтым прыкрыцца не атрымаецца. І другое, што мы можам зрабіць, каб ролю Бібліі, ну, калі ў гэтым ёсць сэнс, так, узвысіць. Калегі, долучайцеся. Калі ласка, Я хочу наконт незапатрабаванасці сказаць. У 19 стагоддзі пасля шэрагу паўстання беларуская друкаваная мова была ўвогуле забаронена, там ніякай гаворкі пра беларускія пераклады не магло быць. Аднак у 20 стагоддзі, у 1906 годзе, калі гэтая забарона здымаецца, адразу пачынаюцца не толькі газеты «Наша доля, наша ніва» у тым ж самым годзе, але ў тым ж самым годзе пачынаюцца і пераклады на беларускую мову. І 20 стагоддзе, можна ўвогуле сказаць, стагоддзе спробаў беларусаў перакласці Біблію. Калі мы ў іншых культурах мы маем десяткі перакладаў, якія рабіліся там і індывідуум, і перакладчыцкімі камісіямі рабіліся адкрыта, абмяркоўваліся грамадствам, у Беларусі колькасць гэтых перакладаў не меншая, а можа і большая, чым у іншых культур, але яны рабіліся саматужна і пераважна патаемна. І потым гісторыя Беларусі 20-го стагоддзя падзяліла Беларусь на доўгі час на две часткі. У заходняй частцы былі праблемы з беларускай моваю, ва ўсходняй частцы былі праблемы з Бібліяй. І таму перакладчыкі і на ўсходзе, і на захадзе перакладалі Біблію з рызыкай. Практычна все, тут калі я сказала, што это гісторыя гераічная, я мела на ўвазе 20-е стагоддзе. Кожны перакладчык Бібліі 20-го стагоддзя – это вельмі вялікі герой. І іх таксама нам трэба даследаваць. Мы спрабавалі рабіць іх даследаванні, вельмі мала матэрыялу, это сапраўды адзін з кірункаў даследавання, які я бы хацела, каб рабіліся ў Беларусі, это даследаваць гэтых герояў. Адам Лісоўскі, адзін з самых першых, хто пачынае перакладаць Біблію, за ім Ільдефонс Бобіч, штосьці друкуецца, штосьці не друкуецца. Некалькі чалавек, і Адам Станкевіч, і практычна там все персонажи хотя бы потрошку перакладалі Біблію, але першае выданне «Новы запавет і псальмы», вот мы уже так само пачулі, што гэта беларуская традыцыя рабіць в адным томе «Новы запавет і псальмы», выходзіць толькі ў 31 годзе. Мы пра пераклады Бібліі будзем як асобны круглы стол мець, таму пра гэта не гаварыць мінука не будзем. Але паглядзіце, першая поўная Біблія выходзіць ажно пасля Другой сусветнай вайны ў 70-е гады і выходзіць на эміграцыі ў Амерыцы. І ў той час жалезная заслона была такая моцная, што гэтая Біблія не магла ані патрапіць у Беларусь, ані аказаць на яе хоць які-небудзь уплыў. Што я маю на ўвазе? Маю на ўвазе, што запатрабаванасць была велізарная. Што вот гэтыя бясконцыя індывідуальныя перакладчыкі, якія перакладалі то Новы запавет, то часткі, то асобныя кнігі, мелі ў гэтым патрэбу. Яны рабілі гэта не таму, што вот, дай, думаю, перакладу Біблію, а таму, што гэта было патрэбна для супольнасці, нейкім чынам. А вот калі мы згадалі Караткевіча, што тычыцца падсавецкай Беларусі пасля Другой сусветнай вайны, калі Біблія была цалкам забароненая. Калі нават згадваць пра Біблію можна было толькі ў універсітэцкіх курсах навуковага атэізму і распораз там у атэістычных брашурах, там, дзе так вот іранічна штосьці там згадвалася пра Біблію. Савецкі чалавек, звычайна, з гэтых курсаў, з гэтых брашур, з літаратуры, па драбніцах, па крупіначках збіралі звесткі пра Біблію. Таму што зноў-такі запатрабаванне было вялікае, але магчымасці былі малыя. Талей скажа, што цяпер, калі ласка, бяры, чытай, дзе хочаш. А сапраўды гэтых курсаў было вельмі мала. Вы згадалі пра прафесара Ліфшыца, які выкладаў кумранскія рукапісы. А хто яшчэ, апроч слухачоў прафесара Ліфшыца, быў нейкім чынам звязаны з кумранскімі рукапісамі? Ніхто. І сапраўды звестак было вельмі мала. І нават які не выкладаўся. Які не выкладаўся, гебрайская мова не выкладалася, грэцкая мова не выкладалася на філфаку.
Выкладалось у нас. Нет, она была, Нет. нет, было читайте в Не древнегреческом. викладалась. І он почав, грецька мова почала викладатися на філфаку у самому кінці 80-х годів, коли Олег Лойко став деканом філологічного факультету. А на Вот тоді. ИФАКе там был факультет. Ви факультатив. Латина викладалася, грецька ні. Про єврейську оговорки не було. І запотребування було. І ми навіть, от, коли я казала, що про цитати Біблії, які не розпознавалися, у нас навіть вельми мало розпознавалися такі алюзії на Біблію, як от про нову землю Якуба Колоса. Многие читали и ведали на память, а то, что назва этого текста, это аллюзия на Библию, про это так само никто не казал. Тому, конечно, вот что я бы хотела на это сказать, что запотребование было велизарное. А вот справдиться это запотребование может теперь. И на питание, для чего теперь працевать с Библией, тут от вельми проста реч. Калі Біблія, ми розуміємо, ми ведаем, што Біблія гэта сапраўды такі пункт зборкі заходняй цывілізацыі, гэта асноўны тэкст заходняй цывілізацыі, гэта тая кніга, якая сфармавала, працяла сабою всю заходнюю культуру, то любая культура, якая якби яна інтэграваная ў гэты свет настолькі, наколькі яна засвоіла гэты асноўны тэкст. Культура, якая не засвоіла асноўнага тэксту цывілізацыі, вельмі цяжка інтэгруецца цалкам у гэту цывілізацыю. І вот, конечно, пытанне вельмі часта задавалася там, ці спазніліся беларусы на свой цягнік. Вот з тым, што прыйшлі ў 21 стагоддзе практычна без перакладу Бібліі з арыгінальных моваў на сучасную беларускую мову. Потому что три переклады будзе сказаць іншым чынам. Ці спазніліся? Відавочна спазніліся. Відавочна спазніліся. Чаму спазніліся? Таму што ўплыў Бібліі на сучасную грамадство, на сучасную культуру радыкальна іншы. Біблія мае цяпер значна іншую ролю, чым яна была хаця бы праз усе стагоддзі і да другой сусветнай вайны ўключна. Цяпер час іншы, але з другога боку, калі гэты тэкст не будзе засвоены, мы застаемся там, дзе мы былі. Дзякуй вялікі, спадарня Ірына. У нас сапраўды тут могла б быць вялікая дыскусія. Мы многае страцілі, мы страцілі старажытныя тэксты, мы страцілі тых, хто іх чытаў, мы страцілі яўрэйскую традыцыю ў Беларусі, ну, будзем шчырымі. Нават, не кажучы, мы страцілі ідыш, Атлантыду цэлую. Это абсолютно шалёная страта для нашей культуры, калі палова гарадоў, в принципе, была населена беларусамі. У нас у бібліятэцы колькі публікацый на ідыш сёння чытаць гэтыя кнігі амаль ніхто не можа. І гэта трагедыя, мы страцілі многае. Ці мы знойдзем нешта з таго, не факт. Я не просто так задаю пытанне аб актуалізацыі гэтых тэкстаў. Я ўпэўнены, што пра гэта трэба таксама думаць. Дзякуй вялікі. Будь ласка, мы пройдзем далей. Вітаю, шановныя калегі, дазвольце таксама падлучыцца да гэтай дыскусіі. Дзякую за папярэднія паведамленні, которые такі, на мою думку, добры пачатак нашай дыскусіі заклалі. Я вяртаючыся да пытання, которое было агучана спадаром Алесем, навошта нам сёння Біблія, то бок прычыны, дзеля чаго яна павінна быць у нас, павінна быць на роднай мове. І ведаеце, я сам як гісторык, і думаю, многія ўсведамляюць, што ў гісторыі многія рэчы яны паўтараюцца. І думаю, не будзе лішнім напомніць тыя прычыны, которые у свой час агучваліся на пачатку 20-го стагоддзя, калі якраз таки ўзнікла вось гэта неабходнасць, разуменне неабходнасці мець Слова Божие на беларускай мове. Вось тады, калі да нас прыязджалі замежныя місіянеры з брытанскага замежнага біблійнага таварыства, каб даследаваць, ці ёсць беларускі народ і ці патрэбна яму Біблія, яны, між іншым, пісалі сваім калегам наступныя словы. Я не буду тут арыгінальным, працытую некалькі фрагментаў з прамоваў беларускіх такіх пастыраў,
которые были собраны в свой час доследчиком Гаем Пикардом. Цитуючи Вільфріда Вайзмана, ён пісаў, што беларусы адзін з першых народаў, якія надрукавалі святое пісьмо на сваёй мове. Гэта было ў 1517 годзе, за 8 гадоў да першага друкаванага выдання па-ангельску. Можна уявіць, кім беларусы былі б цяпер, калі б пераслед і ўціск з боку езуітаў 16 стагоддзі, які змяніў наступны ўціск, не прывёў народ да заняпаду, у якім ён застаецца дагэтуль. Ступень непісьменнасці вельмі высокая, але дакладныя лічбы недаступныя. Іхныя продкі мелі Біблію 4 стагоддзі таму, а засталося яе толькі 2 асобнікі. З забаронай і знішчэннем кнігі, з вялікай літары маецца на ўвазе Бібліі, пачалі згасаць святло і надзея. Такім чынам, Вільфрід Вайзман, калі пісаў да сваіх калег у Брытанію і тлумачачы, навошта беларусам патрэбна Біблія і чаму вось гэтае брытанскае таварыства біблійнае мусіць вылучыць грошы і прафінансаваць гэтае выданне Бібліі, таму што ён непасрэдна звязваў будучыню народа і той заняпад, у которым беларускі народ знаходзіўся на пачатку 20-го стагоддзя, з адсутнасцю Бібліі на зразумелай беларусам мове, беларускай Бібліі, которая могла бы яднаць гэты народ. Іншая цитата, таксама, которую хотел бы зачитать, это цитата пастор Лёпе у 1927 годзе таксама звяртаўся да сваіх калег, тлумачачы, навошта беларусам патрэбна Біблія. Ён пісаў: «У Беларусі палае пажар, які можа стаць знішчальным. Давайте патушым гэты д'ябальскі агонь нябесным полымем Господа нашага Ісуса Христа. Дамо беларускаму народу новы запавет і псальмы па-беларуску». Што за пажар знішчальны меў на ўвазе пастор Лёпа ў 1927 годзе? Гэтым знішчальным полымем бачылася коммунизм и большевизм, атеистичные идеологии, которые распаўсюджваліся на территории Беларуси и которые становились все глыбей уваходзілі ў жыццё беларускага народа. І вось бачачы, што сапраўды гэты агонь ён знішчае народ, ён вядзе яго па некаректнаму шляху, гэты пастор бачыў неабходнасць, каб была Біблія па-беларуску, каб беларускі народ мог яе чытаць і бачыў альтэрнатыўны шлях, шлях жыцця з Богом, а не безбожным. І яшчэ одна цытата Эміля Зюзіміля, таксама таго часу. На жаль, 15 мільёнаў беларусаў дагэтуль не маюць хрысціянскіх кніг на сваёй мове. Без хрысціянскай літаратуры яны застаюцца ў небяспецы стаць ахвярамі антыцаркоўнай атэістычнай прапаганды бальшавікоў. Бальшавізацыя беларусаў штодзень прагрэсуе, асабліва сярод моладзі. Ну, вось гэтыя некалькі цытат, на мою думку, вельмі цудоўна паказваюць нам прычыны, з которых дзеячы пачатку 20-го стагоддзя жадалі, каб Біблія была перакладзена на беларускую мову і каб беларусы яе мелі. Па-першае, это тое, што адсутнасць Бібліі на працягу вось уже амаль 4 стагоддзяў ад Скарыны Цяпінскага прывяла к таму, што народ стаў на межы заняпаду. Другое, гэта тое, што беларуская Біблія неабходна беларускаму народу менавіта ў гэты час, час такога вялікага выпрабавання, калі пашыраецца безбожная ідэалогія. І на думку іх, якраз такі, калі б беларусы мелі Біблію на сваёй мове, гэта магло бы іх уратаваць ад гэтага. І нарэшце трэцяе, сярод дзеячоў таго часу было разуменне, што
беларускі народ ён падзелены паміж афіцыйнай царквой, падзелены паміж праваслаўем і каталіцтвам, которые на той момант, на жаль, лічыліся рускай і каталіцкай верай. Янка Купала на пачатку 20-го стагоддзя пісаў, што гэтыя дзве веры яны дзялілі, разрывалі беларусаў на две часткі. І было разуменне, што як бы не заставалася месца сярод гэтых рускай і польскай веры. Таму многія беларускія дзеячы у той час пачалі сімпатызаваць распаўсюджваючыся пратэстанцкай царкве. І спадзяваліся, што гэта дапаможа ў некаторай ступені сфармаваць царкву нацыянальную, беларускую царкву. Для фармавання беларускай царквы, натуральна, неабходна было Слова Божае па-беларуску. Пакуль яго не існавала, не было магчымасці таксама сфармаваць гэту беларускую нацыянальную царкву. І, ў прынцыпе, тут не было агучана, што менавіта пратэстанты, яны уклалі вялікі ўнёсак у з'яўленне Слова Божага на сучаснай беларускай мове. Першы новы запавет з псальмамі, который з'явіўся ў 1931 годзе, гэта была вялікая праца баптысцкага пастара з Берасця Лукаша Дзекуцьмалея со сваёй жонкой Серафимой Дзекуцьмалей, которая была беларускай настаўніцай і которая выверяла гэты беларускамоўны тэкст. І таксама Антона Луцкевіча, вядомага дзеяча беларускага нацыянальнага руху. Першая поўная Біблія, про которую тут таксама згадывали в 1973 годзе, которая з'явілася на эміграцыі, это быў таксама здабытак пратэстанцкай царквы эмігрантаў, которые апынуліся у Злучаных Штатах Амерыкі, і гэтым займаліся Янка Станкевич і Майсей Гітлер. І вяртаючыся да таго пра актуальнасць, которая для нашага часу існуе, мне падаецца, што Біблія, которая сапраўды ў сабе утрымлівае важныя каштоўнасці і прынцыпы для жыцця народа, которая, тут уже было адзначана спадарыней Ірынай, з'яўляецца крыніцай фармавання народа. Беларускі народ і сёння патрабуе пазнання Бібліі, і тыя прычыны, которые існавалі на пачатку 20-го стагоддзя, яны не менш актуальныя для нас і у 21-м стагоддзі. Я маю на ўвазе, што менавіта калі народ ведае Біблію, то пэўным чынам ён аберагаецца ад уплыву нейкіх неправільных поглядаў. Я приведу такі прыклад з гісторыі Злучаных Штатаў Амерыкі, дзе ў 17 стагоддзе з'явіўся такі закон, который называўся закон старога спакушальніка. Старым спакушальнікам называлі д'ябла. Гэты закон прадугледжваў, што ў кожным населеным пункце, дзе налічваецца больш 50 пражываючых, павінны былі стварацца пры цэрквах школы, і людзі павінны былі там навучацца пісьму і чытанню, і гэта было неабходна для чаго? Каб засцерагчы людзей ад спакусаў д'ябла, таму што які якраз і лічыўся гэтым старым спакушальнікам. То бок адукацыя і вывучэнне Бібліі бачыліся важнай часткай гэтага, чтобы аберагчы людзей ад нейкага такога кепскага ўплыву. На маю думку, калі сёння пашыраюцца пэўныя такія ўплывы з розных бакоў, розных ідэалогій, которые таксама ў сабе вельмі часта маюць нейкія разбуральныя рэчы, зварот да Бібліі показвае нам шлях да кнігі, которая несе ў сабе прынцыпы жыцця. Існуе сярод беларусаў сёння зноў жа і
неабходнасць, як і на пачатку 20-го стагоддзя, мець сваю нацыянальную царкву. І тут не маецца на ўвазе, што гэта будзе некая адна хрысціянская канфесія, магчыма, да? Там праваслаўная, ці каталіцкая, ці пратэстанцкая. На маю думку, вось гэта беларуская нацыянальная царква, яна найперш складаецца з тых людзей внутри ўсіх канфесій, которые маюць у сваім сэрцы сапраўды любоў да беларускага народа, которые ведаюць патрэбы гэтага народа, которые вывучаюць і ведаюць гісторыю гэтага народа, которые моляцца за гэты народ, которые карыстаюцца мовай гэтага народа, и которые сапраўды імкнуцца, чтобы беларускі народ ён стаў народам Божым. Дякую за ваше слово. Слово в некім сенсі дискусійне, сапраўды, Скарына задумваў свае кнігі для навучальных патрэбаў, напрыклад, хаця і многіх іншых. І пытанне нацыянальнай царквы вельмі сур'ёзна дыскутуецца, абмяркоўваецца і не толькі ў беларускім кантэксце, да, шмат пытанняў узнікае, але ў дачыненні да нашых рэалій сапраўды разуменне ролі Бібліі у дні сённяшнім, яно выклікае шмат пытанняў сярод, напрыклад, супрацоўнікаў устаноў такіх як Нацыянальная бібліятэка. Калі мы ладзім тыя ці іншыя ініцыятывы, напрыклад, гэтая выстава, калі мы ладзім факсімільнае ўзнаўленне нейкіх кніжных помнікаў. Напрыклад, гадоў 30 назад мы выдалі, як і было, выданне Скарыны, яго Біблію, калі хто памятае, трохтомовае, цудоўнае выданне, которое выпустила беларуская энцыклапедыя. На ім на карэнчыку было напісана Біблія. І гэта было ці не першае афіцыйнае выданне ў Савецкім Саюзе, на котором было напісана Біблія. І людзі просто дзеля таго, што гэта Слово Божие, што гэта Біблія, скупалі масава. Не толькі званковымі ці нейкімі там асветніцкімі іншымі мэтамі, а просто таму, што гэта Біблія. Не ўсе, правда, здолелі прачытаць гэту кнігу дома. Гэта таксама правда, але праз Скарыну біблейскі тэкст дайшоў такі, можа праз 5 стагоддзяў, да чытача свайго. Сёння мы ўжо маем трошкі іншыя падыходы, і натуральна, калі мы, напрыклад, рабілі факсімільнае ўзнаўленне скарынавых выданняў год больш таму, калі мы выпускалі факсімільна Тураўскае Евангелие, Слуцкае Евангелие супольна з беларускай праваслаўнай царквою, то мы казалі пра пэўны гісторыка-культурны і рэлігійны кантэкст з'яўлення гэтых тэкстаў. Мы пісалі пра тое, што ж, урэшце, на гэтых старонках. Гэта не проста старыя аркушы паперы ці пергамена, ці папіруса, ці яшчэ якога іншага матэрыялу з нейкімі дзіўнымі старымі літарамі. Гэта Слово Божие, гэта Біблія, ці іншая канкрэтная кніга, ці некалькі кніг. І ўсё ж, наколькі гэта з'яўляецца істотным для нашага чытача, гэта вялікае пытанне. Падыходзячы да тых жа факсімільных узнаўленняў, мы звярталіся па благословенне. Калі мы працавалі з, напрыклад, Тураўскім Евангеліем, натуральна гэта было рабіць з кіраўніком беларускай праваслаўнай царквы, тады гэта быў мітрапаліт Філарет, патрыяршы экзарх усей Беларусі. І ў дадзеным выпадку гэта абсалютна лагічна, гэта абсалютна зразумела, і гэта было у пэўным сэнсе і карысна. Бо мы выдавалі, паўтаруся, незвычайна 10 аркушаў пергамену з літарамі. І ўсё ж такі для бібліятэк, куды трапіла факсімільнае ўзнаўленне, было пытанне пра тое, што нам сёння рабіць з гэтымі 10 аркушамі факсімільна ўзнаўленымі. Для чаго яны нам? Чытаць Біблію па гэтых тэкстах немагчыма. Тым больш там апракаснае Евангелие. Сёння з ім і святары не працуюць у такім класічным старым разуменні. У часе набажэнства ў літургіі не карыстаюцца старымі апракаснымі Евангеліямі. І з іншага боку, гэта не
адукацыйны ресурс, теж выданне з Карыны, гэта не падручнік, як, можа быць, было 5 стагоддзяў таму, для навучання граматыцы, рыторыцы, паэтыцы ці іншым навукам, як пра тое пісаў Скарына. Сёння гэта не інфармацыйны ресурс, праз які людзі пазнавалі свет. Ну, на жаль, ці на шчасце, не ведаю. У школе сёння вучацца па іншых падручніках, не па Бібліі. І геаграфію, і іншыя натуральныя і гуманітарныя навукі вывучаюць праз іншыя тэксты. Які, урэшце, сэнс вот гэтых помнікаў старажытных біблейскіх, і які сэнс Бібліі сёння, мы павінны пра гэта казаць. Мы павінны казаць пра некаторае пераасэнсаванне старажытных тэкстаў і пра актуалізацыю, можа быць, ролі Бібліі ў сучаснасці, але пры гэтым мы павінны быць у некаторым сэнсе канкрэтнымі. Я б хотел слово передать протоиерею Олегу Голубеву, который до нас доучился, Институт теологии Белорусского державного университета. Спасибо большое. Ну, действительно, я согласен, что Библия является важным источником для образования нашей культуры, национального самосознания. И это международный памятник вне времен, вне народов. Но я бы хотел немножко обратить ваше внимание, что до сегодняшнего дня ключ к пониманию содержания этого памятника остается для нас закрытым местами. То есть в нашей культуре, истории смешалось много факторов. Это и еще древние языческие верования, древний языческий пласт. Это и христианские различные конфессиональные составляющие. И в этом большом море с эпохи крещения Руси, с эпохи христианизации мы находимся, и нам сложно расставить какие-то приоритеты. Понимание текста Священного Писания, адаптация его к современности, к своей жизни, использование его в науке. И на этом пути, мне кажется, вот работа ученого и состоит, текстолога, интерпретатора, историка, именно в том, чтобы донести смысл, понять глубинную составляющую и, главное, услышать голос Бога через Священное Писание, обращенное к человеку. Наверное, все мы, вот, как бы ученые, верующие люди, ставим перед собой именно такую задачу, чтобы понять волю Божию, понять смысл откровения, а в современном мире это довольно сложно. Мир меняется, информационные технологии развиваются, как бы адаптируется наша культура, и мы должны как бы на вызовы современности отвечать где-то словами веры, а это работа адаптации, перевода, работа понимания. И вот, наверное, на этом нам надо сконцентрировать свои человеческие усилия. Безусловно, в истории существует масса традиций толкования Священного Писания. В общем-то, они имеют, как правило, конфессиональную окраску, и православные, и католические, и протестантские номинации. Они работали над тем, чтобы донести смысл текста Священного Писания до своих верующих. Но мне кажется, нам надо сконцентрировать свои усилия именно на этом. Актуальным остается до сих пор понимание текста Священного Писания после миссии Кирилла и Мефодия. Если для античного мира, для иудейского мира, как тут звучали мысли, действительно был фундамент, был своего рода бэкграунд, на который это христианское откровение уже надстраивалось, то для нас такой постязыческой, славянской, восточной Европы этого бэкграунда, фундамента не было. И вот эти вот лакуны, пропуски мы ощущаем до сегодняшнего времени. То есть мы восприняли Слово Божие как великую святыню, как какой-то дар Бога, откровение, но в то же время нам сложно его понять. Поэтому, мне кажется, вот призыв актуальный сегодня — работать совместно, заниматься как научной интерпретацией, так и пониманием на обыденном уровне смысла Священного Писания. И в этом наша сегодняшняя задача. Спасибо большое.
Дякую велике. Великую роль сьогодні грає Білоруське біблійське товариство у справі уваходження і введення тексту Біблії у сучасний культурний контекст. Я хочу, чтобы мы все поняли, что мы участники большого чуда Божьего на этой земле, что эта выставка есть. И я являюсь председателем Межконфессионального христианского библейского товариства Республики Беларусь. И хотя у нас разные названия, но Библия объединяет нас. И Библия это не только книга о Боге, это книга самого Бога. И вот мы встречаемся в библейском товаристве, и вместе молимся, вместе вот, понимаем, вот, представители православной церкви, католической, евангельской, христиан веры евангельской, и понимаем, что один Бог, одна Библия, и одна земля, одни радости, одни проблемы у нас. И я, видно, тут самый молодой среди вас. Но я единственный помню, какая ценность была Библии. Я единственный человек, видно, который, чтобы иметь Библию, когда я немножко подрос. Библию мне дал дядя, который сидел в тюрьме за Слово Божие, только за Библию. И перед тем, как его посадили, он под яблони закопал Библию глубоко. И когда после смерти Сталина его выпустили, и Библия размокла вся. И я вручную переписывал Бытие и Откровение, а в серединке немножко осталось. Я единственный человек, видно, который сидел в белорусской тюрьме за то, что я с Польши вез Библию. И поэтому мы должны благодарить Бога, что вот эта выставка есть. Благодарить за такое чудесное руководство Национальной библиотеки, за наше министерство, за учебные заведения, за администрацию президента, что они благословляют, понимают, вот как важна Библия сегодня. И я так думаю, важны вот эти размышления и соучастие братьев с Америки, с Великобритании, которые помогли организовать эту выставку. Но я хотел бы, чтобы мы поняли, вот эта выставка понимает, открывает нам глаза, неоспоримое свидетельство, как Джош Модал написал, то, что есть Бог, и то, что есть одна книга Его. И она сегодня нас, эта выставка помогает сегодня нам открывать глаза на нашу жизнь. Вы помните, Скорина написал предисловие, в этой книге всей мудрости початок и конец, прозрев Бог всемогутый познається, в этой книге все законы и правы для всякого справования людского записаны, в этой книге все леки для души и тела. И я так хотел бы, чтобы вот было какие-то пропановы у нас, чтобы вот о Библии могли, чтобы урок Библии мог быть у каждой гимназии, в каждом учебном классе, в каждом вот, университете и в наших институтах хотя бы один урок Библии. И чтобы там были представители, допустим, там и преподаватели, но представители, чтобы православные церкви были или другие волонтеры. И это поможет людям вот как-то жить, не только думать, но и жить по Библии. Потому что я так себе знаю, что вот важно, чтобы мы понимали самое трудное вот в жизни в нас. Самое трудное
преодоление расстояния для каждого человека. Самое трудное, 40 сантиметров, самое трудно преодолеть. Это расстояние от головы до сердца, от знания к исполнению. Поэтому Христос сказал, если это знаете, то отлично. Но блаженны вы, когда исполняете. И важно, чтобы блаженство исполнения было. Вот у нас здесь всех сидящих, чтобы было во всем нашем народе эмпет, как кто сказал, некоторые люди не достигают неба, не сумевшие пройти короткого это расстояния между собственной головой и сердцем. И Альберт Эйнштейн сказал, истинная проблема человека находится в сердце и мыслях людей. Легче изменить состав плутония, чем эгоистичный и злобный греховный характер человека. Но мы видим, что у нас, слава Богу, что много людей в нашей Беларуси, которые это понимают. И я, например, вот когда было 500-летие Скорины, даже вот Суша написал Александр Александрович такие чудесные размышления. Вот. И я предложил, ну пусть бы хотя бы одна книжечка Александра Суши была достоянием каждого класса и каждого учебного заведения. Там же открывается взгляд на небо, на наше прошлое и на то, как наши люди до нас, как они ценили Библию. И сегодня, чтобы у нас будущее было с Богом. И поэтому вот слава Богу, что у нас есть книга, и есть люди, которые размышляют как книги. Я хочу несколько слов на белорусском мове сказать. Моя мова як щастя на вуснах, хвалювання гаряче приводить. Може бути на чужою засміюся, що заплачу студії на своїй. Вот. И позираем на темры сучасного света, и нема не только великого этого блаженства, которое Христос сказал, что мы были блаженстве, в великом счастье, но и маленького блаженства. Нема мира на земле. Бог не славится в нашем житии. Это тому, что не хватает нам доброй воли шукать дороги до Библии и до Бога. Все больше духовных людей, все меньше доброй воли до Библии и до Бога. Все больше экспорта, все больше проблем, все больше перекладов Библии, и все меньше читается ее. Больше леков, все больше хвороб, растут высокие будинки, понижается моральность. Все ширейшие автострады, одночасово снижаются горизонты духовного життя. Все больше квартиры, все меньше семьи. На земле колькость проблем и викликов не поменьшается, а лениво повеличивается. Збройні конфлікти, теракти, економічні, екологічні, демократичні кризиси, кризис сім'ї, розводи, сиротство, аборти, алкогольне, наркотичне, комп'ютерна залежність, моральна розбещеність молоді, міграція, переслід, навіть геноцид християн в Африке, в Азии. И все кризисы в свете от духовной кризиса и от занедбания Бога. И жадаю, как эта выставка и наши размышления оживила в сердце многих людей огонь веры, как мы могли не только знать, але чтобы мы могли иметь блаженство исполнения, могли жить в блеску и тепле, могли осветлять и согревать ближних любовью для Бога и для ближних. Нам нельзя заставаться пассивными, а только чекать. Мы повинны слухаться, что говорит Библия, поверить и пойти его шляхом до соправного спокою, радостью, счастья на этой земле и головным в небесным судом и вечном царстве. И нехай Бог через эту выставку, через наше размышление о Библии, чтобы мы не только вот, помнили вот, наших предков, которые любили Библию, а чтобы подражали вере их. И нехай Бог благословит каждого из нас, нашей семьи, нашу працу, нашу Беларусь. Дякую великий, Олександр Іванович. Можна за много добрих слов про
прасціплую працу тих людей, которые працавалі і працуюць тут у бібліятэцы, але калі шчыра, сапраўды тут пытанне кааперацыі і ўзаемадзеяння вельмі істотнае, як летась у часе святкавання 500-годдзя беларускага кнігадрукавання было вельмі плённым і цесным супрацоўніцтва бібліятэк, музеяў, архіваў, навуковых арганізацый, адукацыйных устаноў рознага ўзроўню, грамадскіх арганізацый, самых розных іншых устаноў. Так і сёння ў часе гэтай выставы вельмі добра, што ладзіцца такая, шчыра скажам, дыскусія. Выстава мае, напрыклад, абсалютна універсальны характар. Я ведаю, шмат наведвальнікаў ужо яе побачылі, прадстаўнікі розных краін, рознага веравызнання, не толькі хрысціяне. Для ўсіх гэта выстава была цікавая як максімум, нараджала новыя думкі, ідэі, і я ўпэўнены, паспрыяла знаходжанню паразумення. Таму тут шчырая ўдзячнасць яшчэ раз Скотту Кэрролу і яго вялікай камандзе, якія зрабілі сапраўды амаль немагчымае. Упершыню тут маем магчымасць бачыць унікальныя аб'екты, якія нараджаюць у нас у галовах важныя думкі. Шановныя калегі, наша дыскусія набліжаецца да завяршэння. Мы яшчэ маем магчымасць сказаць у дадзеным выпадку ўжо кароткае слова на завяршэнне з канкрэтнымі, можа быць, канкрэтнымі таксама прапановамі, думкамі і ідэямі. Буду ўдзячны. Так, госпожа Елена. Так, значит, очень интересный круглый стол, интересно было заслушать как и зарубежных гостей, так и наших. Особенно понравилось мне выступление отца протоиерея, четко, ясно и это самое интересно. Значит, тут надо как-то Библию разделить. Есть Библия для элиты. То есть, если мы говорим 16, 17, 18, 19, начало первой половины 19 века, это никто не мог из простых крестьян, мещан, крестьян в 16 веке пользоваться Библией. Если Константин Острожский финансировал издание Библии, так извините, он владел Волынью, частью Беларуси и частью это самое. У него были средства. И эти Библии стоят баснословные деньги. То есть язычество сохранялось вот на территории Литвы, я беседовала с литовскими учеными, и на территории Беларуси, по крайней мере, до 18 века. И до 18 века язычество касалось простых людей, потому что церквей, костелов, протестантских, кирх и сборов было очень мало. У нас леса, болота, доступ, допустим, приход громадный, у священника не было времени. Духовенство униатское и православное традиционно передавало, не имея специального образования, значит, свою должность сыну. Старший сын, это самое. Ну, чему-то учили, были служебники. Из архивных данных я знаю, что даже в первой половине 19 века не все провинциальное духовенство имело Библии. Были служебники, были молитвенники, ну, то есть какой-то вот набор. Самая грамотная категория населения духовенства, естественно. Что касается простого народа, если мы говорим о 19 веке, только 8% это составляло от населения, от общей численности, ну, свыше 3 миллионов человек. Это шляхта, ну или дворянство. Да, у дворянства богатого, такие, например, вот как Сапеги, Радзивилл, у них были громадные книгосборы. Монастырские библиотеки, библиотеки церквей, отдельных церквей имели Библии, служебники и все, что необходимо. Значит, Библия, мне кажется, что из моего жизненного опыта, из тех воспоминаний, архивов, которые я много видела, она бывает иногда очень нужна в определенные периоды жизни. Период депрессии, период возраста, когда ты переосмысливаешь. Например, ну, кто знает род Сапегов, это в 1829 году умер Франтишек Сапега, самый на то время богатейший, они были богаче Радзивилла. В последние годы пишет автор воспоминаний о нем при громадном книгосборе и новых поступлениях. Он читал только Библию. Это единственная книга, чтобы, наверное, переосмыслить как-то свою жизнь.
то, что с ним случилось, это та книга, не важно, что она была на латинском языке. А католическая церковь вела богослужение на латинке, и, естественно, шляхта была подготовлена к чтению. Не важно, что на церковно-славянском. Если человек знает язык, он прочитает. Это, в принципе, как бы не умеет. Кстати, белорусский язык никогда никто не запрещал, таких указов не было. Запрещали украинский и польский. Это самое. То есть Библия для простого человека, вообще для человека, бывает крайне необходима на какой-то промежуток времени. Вот библейское общество, которое, ну как бы можно сказать, российское библейское общество, оно особой поддержки не нашло на нашей территории. Хотя, можно привести такой пример, что в 17 году в Могилеве стояла первая русская армия во главе с известным военачальником Барклаем де Толли. Он лютеранин из Ифляндии. А офицеры собрали 10 тысяч рублей на издание Библии. Вот, это громадные по тому времени деньги. Кто-то поддерживал, а в основном, в общем-то, как бы не поддержали. Потому что даже на 1897 год в уездах, например, Могилевской губернии только 16% было грамотных, остальные были неграмотные, а неграмотному человеку. Да, закон Божий, если он ходил в школу грамоты или в церковно-приходскую школу, но это уже вторая половина 19 века, там обязательно преподавали. Потом Российская империя отказалась от преподавания закона Божьего какой-то одной конфессией. Это было, вместо него ввели в каждой гимназии, в каждый законоучителей, ввели в том числе и ксенза, и священника православного, и муллу, и это самое пастора. Это было понятно, что при многоконфессиональности не может представитель одной конфессии преподавать всем остальным закон Божий на, ну, допустим, только по православному это самое. Ну все, у меня все. А в принципе интересно, конечно. Дякую великі. Шановні колеги, апошнє слово я ще обов'язково передам на заключення Скотту Керрелу, але може бути є конкретне ще слово за уваги у аудиторії. Коли ні, то Скотт. Будь ласка, питання можна. Ми тут говоримо про Біблію канонічну, а чи уделяється ніяка увага вивченню і велику перекладу апокрифічних книг? Я не ведаю, до кого гэта можа быць пытанне. Пытанне, шчыра скажам, зразумелае. Дзякую за яго. Ёсць, ну, калі проста адказаць, я не буду, можа, нават пераадрасоўваць. Апакрыфічныя тэксты вывучаюцца. Вывучаюцца ў інстытуце тэалогіі, напрыклад. Можна было па Олегу, відаць, это пытанне пераарыентаваць. Можа, Олег, вы правда? Да, у нас есть кафедра библистики, и она працует над этими пытаниями. И параллельно вывучению текстов каноничных книг вывучаются книги апокрифичные. Ну, это целая плыня библеистики, параўнальнай библеистики. Работа вядецца. Я толькі дадам яшчэ, што гэтая ж праца вядзецца і іншымі таксама установамі, і ў Беларускім дзяржаўным універсітэце, на факультэце філасофіі часткова апакрыфічныя тэксты заслугоўваюць увагі, і на гістарычным факультэце спецыялісты ў галіне рэлігіязнаўства вывучаюць, да, гэты кірунак. Пытанне навуковых даследаванняў тут ужо іншая справа, звязаная хутчэй з асабістымі інтарэсамі ўласна даследчыкаў. Нейкіх грантаў адмысловых у Беларусі на апакрыфічныя даследаванні, наколькі я ведаю, не выдзялялася апошнім часам. Можно дополнить из того, что я услышал. Я работаю доцентом в университете, и мне хотелось бы сказать, что современный студент сейчас настроен по-другому, это другое поколение. Чтобы мы молодежь, как говорится, привлекли к этому, есть предложение на информационных ресурсах. Во-первых, сделать по нашему круглому столу, я могу принять участие, какую-то большую резолюцию, большое предложение вверх туда, в правительственные круги, в университетские, в министерские круги, на полном серьезе, чтобы
государство обратилось к ведущему ресурсу Тутбай и другим, чтобы вот эта возможность ежедневно читать квоты библейские, чтобы оно было популяризировано даже для детей. То есть то, что мы имеем по айфонам возможность читать каждый день цитаты библейские, это нужно как-то актуализировать, потому что народ не знает этого, не пользуется этим. Есть воскресная школа. Но воскресной школы мало, это один день в неделю. А должны быть ежедневные квоты, которые человек может и должен вычитывать. Захотят ли? Так в этом и смысл захотения всей воспитательной работы того же педуниверситета. Но не я же буду этим заниматься. Ну, ідея зрозуміла, і вона широко обмірковується у білоруському громадстві. Думаю, що в межах гэтага круглого стола ми все-таки гэту ідею зараз не обміркуємо. А можно ли резолюцию наверх послать? У нас светское государство, у нас церковь отделена от государства. Так это не решает, Вы видите, не решает наш стол права. Все конфессии в равных этих Прапанаваць мы маем права, дзякую за ідэю, разумнае, лагічнае і актуальнае пытанне, яно абмяркоўваецца кожны дзень і кожны год, ёсць, дзякуй Богу, у нас, каму абмяркоўваць, у нас ёсць, ну, і з Беларускай праваслаўнай царквой, напрыклад, Міністэрства адукацыі мае пагадненні і цэлыя групы рабочыя сфарміраваныя. Вы ведаеце, ёсць пэўнае абмежаванне, скажем так, шчырай рэаліі заканадаўства. Мы сапраўды светская дзяржава, гэта праўда, у нас ёсць некаторыя, ну, скажем, ліміты на папулярызацыю, у тым ліку і слова Божага ў адукацыйнай сферы. Тым не менш, у той же час ёсць створаныя магчымасці. Дзяржава, колькі б яна не хацела, яна не можа ні Тутбаю, ні распрацоўшчыкам праграмнага забеспячэння загадваць ці падказваць, як сябе паводзіць і што даваць. Таму што мы не проста светская дзяржава, але яшчэ і прававая. Таму хаця б дзяржава не можа прапанаваць Тутбаю даць канкрэтна пасыл з заўтрашняга дня, там 30% контента, например, про Библию. А социальная реклама? Социальная реклама абсолютно нормальная, так само логичная пропанова. Из ножа многие конфессии, то есть православная церква, вельми активно працуюць в этом кірунку, это правда. Католицкий костел з некоторыми инициативами так само звертаўся и паспяхова. Так. И гэта не успрымаецца як реклама, гэта сапраўды грамадскае такое служение. Гэта логично и правильно. И поверьте, гэты кірунак задзейнічаны. Тым не менш, сённяшні фармат мерапрыемства гэта не сімпозіум, не канферэнцыя, не настолькі прадстаўнічы. Мы гэтае пытанне тут недастаткова абмяркоўвалі, каб круглы стол, які прызначаны, шчыра скажам, для абмеркавання праблемных сітуацый, рабіў рэзалюцыю, тым больш на ўзроўні дзяржавы. Думаю, што мы гэта пытанне тут не вынесем сёння на нейкі больш высокі ўзровень, тым больш, што оно там і так ёсць. И без нас. Это маленького ребенка родители могут воспитывать в своей вере. Это но выучить студента, если он этого не захочет. Я тоже преподавала. Але ёсць, дзякуй. Калегі, можа ёсць яшчэ якія пытанні? З увагі. Можно минутку? Я хочу короткое слово сказать, хочу процитировать Библию. Отрывок из Библии, точнее, который наиболее полно и ярко отображает тот вопрос, для которого сегодня собрались присутствующие люди. Для чего она нужна, для чего нужна Библия? И в книге Иисуса Навина 1.8 говорится: «Не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять то, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно». Спасибо. Дякую, сапраўды это слово з Библии. Скотт. Thank you very much. I've learned so much from listening. Thank you very much. I've learned so much from listening to all the input that has gone on today. Дякую вам велике. Я слухав вельми уважливо до усіх доповненняў, які гучалі тут. I have just a few technical observations that people might think about who are specialists. У меня есть только некоторые технічні моменти, которые могут быть цікавыми доследчикам. One is very general about the Apocrypha, the Old Testament Apocrypha. Одна з уваг это тычыцца апокрифічных книг Старого Завета. Every printed edition of the Bible I'm aware of in the vernacular included the Apocrypha until about 1790.
Усе друкаваныя выданні Бібліі, пра которые я ведаю на нацыянальных мовах, яны уключаюць гэтыя кнігі. That includes the Lutheran translation. Luther. Гэта таксама пераклад Лютера. Sometimes in smaller print, in different order. Можа быць у маленькім шрифтам і ў розным парадку. But nevertheless, it was included up until that time. Але нават з таго часу іх уключалі. The second thing has to do with the availability of the Greek text for translation. Другая заўвага датычыцца даступнасці тэксту на грэцкай мове для перакладу. You may think that Greek texts were everywhere available to everyone. They were not. Можа паказацца, што тэксты на грэцкай мове былі даступныя для ўсіх, але гэта было не так. The complete Greek text that was available was a printed text. Адзіны даступны тэкст на грэцкай мове гэта быў друкаваны матэрыял. It was a printed text of a very important manuscript called Alexandrinus. Alexandrinus. І адзіны даступны тэкст быў Александрійскі. It was printed in its completion for the first time in 1653. Ён быў надрукаваны ў 1673. Yeah, 1653 to 1657. 53. So that's very interesting as it relates to the timing of these translations here. Цікава, што гэта супадае таксама з часам друкавання тут. Because they're drawing upon these sources as the sources for their translation, along with other languages. But this is their Greek source, is this printed source. Гэты грэцкі пераклад, ён таксама выкарыстоўваўся для перакладу і друкавання кніг тут. And if you'd like to see it, it's actually on exhibit. You can see it and look to see what they worked from. І калі вы хочаце паглядзець, з чым працавалі перакладчыкі, друкары тут, ён ёсць на нашай выставе. A few just very more brief points. І яшчэ некалькі заўваг. There is another important vernacular tradition to add to the four. She knows what I'm talking about. And that's English. Есть еще одна традиция перекладу на национальную мову, датычыцца англійскага перакладу. You have both with Old English and Middle English many manuscripts of Scripture. Ёсць. Oh, good. Okay, thank you. Ёсць пераклады на старую англійскую мову, на сярэднюю. I think there are over 202 manuscripts of the Wycliffe Bible alone. Есть 202 рукописа Библии Wycliffe. It doesn't compare to the German, but it still was a popular tradition. Немагчыма параўнаць з нямецкай, але гэта ўсё яшчэ такая даволі папулярная традыцыя. And there were other people like Richard Rolle and others who were translating the Bible too. І былі таксама такі людзі, як Ричард Ролл, які таксама перакладалі Біблію. But the point I want to make is this. Але то, што я хочу сказаць, гэта when we look carefully at the text of the Wycliffe translation and the Czech translation, the text, so what they're translating from, калі мы глядзім на тэксты Wycliffe і чэшскай Бібліі, на тэксты, з якіх яны перакладалі, they do not prefer the Vulgate, but the old Vulgate, the pre-Vulgate, the Vetus Latina. Yeah. Яны They prefer something before the Catholic Latin. Яны выбіралі не вульгату, а бралі тэксты, які былі да старалацінскіх. So it indicates that as merchants they may have been in contact with each other, exchanging manuscripts. As merchants, Czech Protestants, Wycliffe, changing manuscripts between each other. І дзякуючы гандлярам яны маглі мець выданні чэхаў, Wycliffe, абменьваліся гэтымі. Many Wycliffe manuscripts have been found in Poland. Многія рукапісы Wycliffe былі знойдзены ў Польшчы. So we see that this world was much more this is not my area, but I know they were in contact with each other, exchanging ideas and manuscripts and thoughts. Гэта не моя сфера дзейнасці, але я ведаю это не моя спецыялізацыя, але я ведаю, што паміж сабой яны мелі кантакты, яны перадавалі гэтыя рукапісы, была сувязь паміж імі. It was a very dynamic time period. Это быў вельмі дынамічны час. And the final thing that I thought of was when you were talking about the Breast Bible.
І яшчэ апошняе, што я падумаў, гэта калі гаспадар Брус сказаў пра берасцейскую Біблію. And all the support material that comes with it. І увесь дадатак да яе. In England, about the same time, actually Geneva, they produced a similar Bible with similar support things, the Geneva Bible. І ў Англіі, але насамрэч у Жэневе амаль у той же самы час узніклі дадаткі да тэксту Бібліі. So these things were happening not in isolation, but as people were in contact with each other, scholars were in contact with each other, exchanging ideas and thoughts. Гэтыя падзеі адбываліся не ў ізаляцыі, але даследчыкі, перакладчыкі, яны мелі сувязь паміж сабой. I find this very exciting, and that's why I find the exhibit exciting. Для мяне гэта вельмі захапляе, таму я лічу і выставу вельмі захапляльнай. Thank you. Дякую. Дякую вялікі. Адзінае, што магу сказаць, што выстава можа нарадзіла больш пытанняў, чым адказаў. Я б хацеў сказаць дзякую усім тут прысутным. Я ўпэўнены, што такія дыскусіі патрэбныя для разумення ролі Бібліі ў нашым жыцці, разумення кнігі ў нашым жыцці, разумення тых каштоўнасцей, якія адлюстраваныя ў тэксце Святога Пісання для нас. Для нас, для бібліятэкараў, вельмі важна зразумець, ацаніць тое, што мы павінны і можам зрабіць. Я шчаслівы, што ў нас атрымалася эта дыскусія, і такая шаноўная аўдыторыя далучылася, сказала сваё слова. Я ўпэўнены, што мы яшчэ не раз здолеем гэта зрабіць. У нас амаль кожны дзень праходзяць, як бачыце, круглыя сталы і выступленні вядомых экспертаў з Беларусі, з замежжа. І, можа быць, гэта толькі пачатак. Давайце працаваць разам. Дзякую яшчэ раз. Thank you.